Вітаю усіх, добрий день. Зараз. Що у нас по гуку? То ж саме, так? Вітаю усіх. Сьогодні працягваем далей Clair Obscur. При гэтым мы прайшлі эпілог і ачмурэць які сюжэт у гульні. Сёння мы будем займацца у асноўным дадатковымі квестамі. Зараз нас гульня кінула ў такі момант, калі мы просто бегаем па сваіх справах перад тым, як завяршаць гульню, так? І я жадаю якраз таки перад завяршэннем, як бы скажем так, перад завяршэннем гульні трошки ў ёй яшчэ затрымацца, так? І каб затрымацца, мы зараз ходзім па дадатковых лакацыях. Это ўсё не абавязкова. І выконваем квесты персонажаў. І вось зараз, напрыклад, мы выконваем квест Маэль, так, каб развіць адносіны. Прапануеш яшчэ каменчыкаў пашукаць. Ну, на жаль, мне падаецца, гэта былі ўсе каменчыкі. Калі гэта самае размовы... не, пачакай-ка. Была ж размова, мы нешта з эскія было. Не, мы разабраліся, падаецца, ўжо з яго каменчыкамі. Можа, яшчэ калі знойдзем, абавязкова аддадзім эскія. Вось. Што думаю, будзем праходзіць дадатковыя квесты і давайте так, ну прыкладна, што я думаю, як бы так нам гэта ўсё зладзіць, каб усё разам складвалася, так? Я прапаную, мы папраходзім дадатковыя квесты ўсіх персанажаў, ось дадатковыя квесты. Можа быць, калі знойдзем дадатковы контент, які цікава будзе, ну, зрабіць, можа быць што-небудзь дадатковае, так? Гэта зробім тады, але гэта мы паглядзім, так? А пакуль лезем наверх на вежу гэтую, так? Я не памятаю, дзе мы тут, у які напрамак мы ішлі. Гэта не ўніз, не? Это ўверх, я спадзяюся. Так, гэта ўверх. Вось, будзем праходзіць дадаткова... не, гэта ўсё ж такі ўніз. Блін. Паехалі на... Зараз назад паедзем. Вось. Будзем рабіць дадатковыя квесты, зробім іх, і толькі тады ўжо будзем пераходзіць да наступнай гульні, бо хочацца пазатрымацца, не хочацца проста скончваць зараз гульню як ёсць. Таму што цікава, як бы, і зараз у мяне ўсё склалася дагэтуль, я думаў, што, ну, гульня цягнула па галоўнаму сюжэту, а я люблю таямніцы, і я, як бы, вельмі накіравана ішоў да канца гульні, таму што чакаў, што яна мне вось раскажа галоўны, у чым галоўны прыкладай з гульні, распавяла, мы ўжо даведаліся, што у нас і як. Так, пачакайце, как гэта я адпачыў каля гэтага сцяга і пайшоў далей, правильно? Вось. І, у прынцыпе, вось на гэтым я думаў, што вось, як бы мы сакрэты ўсе раскрыем, і мы як бы іх раскрылі. Я ачмурэў ад адказаў гэтых усіх. Так. Мне было яшчэ нейкае пытанне да гульні, што ў мяне не складваецца трохі. Адно нейкае невялічкае пытанне, не з нейкім персанажам, але я шчыра зараз не магу згадаць. Так, пачакайце, как гэта... Гандляр... Гандляры по типу мімікі. Бачце, яны по типу як гандляр выглядае, але насамрэч не гандляры. Нарэшце у мяне прачнула сімпатыя да аднаго з персонажаў гульні, але з яго пункту гледжання хочацца проста ўсё спаліць. Не, персонажы клёвыя, дарэчы. Ну, вось, мне неяк усе падабаюцца. Я неяк усіх разумею. Я зараз, дарэчы, у мяне... Гэта не слабая кропка? Яна настолькі відавочна слабай кропкай была. Ну ладно. Давайте запалім яго самастойна. Я шчыра думаў, што ў пачатку, калі мы пачыналі, і пакуль мы гулялі, тое, што я бачыў, я такі, крутая гульня, крутая стылістыка, ўсё як бы прыгожаненька і цікава, і крутая завязка. І я думаў, што гэта гульня, якая можа быць прэтэндэнтам на, вось, намінантам на гульню года. Вось, вельмі высокая верагоднасць, што яна... Ну, як бы я ўпэўнены быў, што яна будзе намінантам, але, хутчэй, можа быць, не пераможа, таму што ў яе ёсць моцныя канкурэнты, так? Ну, па тыпу, ёсць ты ж Kingdom Come Deliverance 2, ёсць Death Stranding 2. Зараз, пасля эпілогу, я думаю, што яна возьме гульню года. Я не ведаю, што ў Kingdom Come Deliverance 2 такога моцнага, і ў Death Stranding 2 я не ведаю, я не гуляў ні ў тую, ні ў іншую, але ёсць высокая верагоднасць, што яна будзе мацней за, ну, па тыпу, за дзве іх. Вось. Таму што, напрыклад, папярэдні год яна бы перамагла ўвогуле без пытанняў. Проста, мне падаецца, без пытанняў.
Але ў папярэднім годзе нешта таксама даволі моцнае было. Я зараз спрабую згадаць, штосьці было такое. Таксама даволі на добры канкурэнт у яе. Здарыўся бы. Так, нешта я слаба іх б'ю. Шмат у іх здароўя занадта. Давайте, ну, вось лячэнне прымяню на Манока. Мне да Тайфуна мне крыху не хапае, акрамя Балантра. Ну, блин, Балантра, дарэчы, вельмі моцная гульня. Ну, вось, жарты жартамі, але Балантра крутая гульня. Калі вы не ведаеце, гэта, карацей, дек-билдер, то бок вы збіраеце калоду сабе, але вы збіраеце калоду сабе як бы покерную і на покерныя камбінацыі. Гэта вельмі дзіўная камбінацыя для гульні. І яна зроблена вельмі файна. Так што, калі вам падабаюцца дек-билдеры, і вам не падабаецца, нават калі вам не вельмі падабаецца покер, вы можете там захраснуць нормально. Усё, гэта было апошнім. Ну, амаль он мяне забіў. Окей, перажылі гэта. Можна новы Тайфун перайсці. Усё яшчэ... Вось не хапае мне крыху генерацыі пунктаў дзеяння у гэтай... у Луны. Мне крыху не хапае... Кожны раз мне не хапае крышачку зусім. Я думаю, што варта будзе ёй даць што-небудзь пашукаць яшчэ нейкі пікту здаць на гэта. Таму што... Просто недахоп. Крышачку. Так, ну давайте паспрабую Mighty Strike. Ён больш пашкоджанняў і працягвае стан. Оп. Ну, просто дабіў. Так, і зараз... Можна сталактытнымі... Не, вось гэты лёд. Давайте. Оп, ёсць. Ну, каб дай ему. Ау, один пропустил. Нарешті мне копіць на Тайфун, але ў гэты момант мне патрэбна падымаць Манока. Тайфун у любом выпадку пойдзе. Тайфун занадта моцная штука. Да. Да, блин, я пропустил усе удары. Усе просто. Жесть. Так, давай, поднимайся. Давай тады прадметам. Я па стрымах зразумела, што асаблівасці JRPG не маё. Нават любоў да пакропкавасці не дапамагае. Хаця я думала, што гэта будзе мая гульня, але мяне не чапляе ў ёй амаль нічога. Можа быть, ну, я думаю, што ў цябе асноўная праблема персонажа. Ну, маё меркаванне. То бок, я мог бы пагадзіцца, я магу пагадзіцца і зразумець, што персонажы ў трэцяй персоне трохі аднабокія, і яны могуць быць нецікавыя. Вось, а тут яны, ну, калі гэтыя персонажы не чапляюць у гульне, то гэта не тваё. Ну, просто расслабься. Ну, по типу, не тваё і не тваё. Такое нормально. Ну, по типу, калі табе пэўная, як бы так, тэматыка не чапляе. Што цікава, яно, ну, бывае такое, што у пэўны момант у жыцці нешта змяняецца і зараз. Блин, знову амаль усё. Ось, што цікава, ну, у жыцці па-рознаму бывае, што-небудзь у жыцці змяняецца, і потым тое, што табе не падыходзіла як твор і канцэпт, яно потым пачынае вельмі добра заходзіць. Ось. Kingdom Come Deliverance 2 была адваротная сітуацыя. Я думала, што яна не мая зусім, а уцягнула так, што з лютага не адпускае. Можа быць. Ну, я, вось, напрыклад, Kingdom Come Deliverance першы, я магу толькі з першым параўноўваць, таму што я не ведаю просто. Новы пік-то снайпер. Першая атака, уход наносіць 200 пашкоджань. Блін, якія моцныя піктусы пайшлі. Дайце-ка зараз першае, што мы зробім. Гэта Луне паспрабуем упіхнуць і гэта самае, яшчэ дадаткова энергіі уход.
Так. Яно хутчэй за ўсё будзе у падтрымцы, так? Энергічная атака. Не тое, не тое. Энергічны скок. Так. Даўжэй будзе яе эфекты класціся. Гэта не тое, што я шукаю. Energizing Start, вось яны. Вось яны набор. І ёй патрэбна 15, так? Не, гэта на пачатку бойкі. А ёсць Energizing по тыпу... Быў жа на ход кожны. Альбо ўжо і ў яе ёсць, я просто не заўважаю. Я зараз гэтым разбяруся, працягнем размову. Блін. А дзе яно? Я не бачу. Абарончае. Эфектыўнае лячэнне. Антычарм. Мне ён ужо не вельмі патрэбны. Я бы яго пакінуў просто так. Але ён ужо не столькі як то. Я забыўся яшчэ з той танцоркі, карацей. З яе я забыўся зняць яшчэ, калі мы з ёй змагаліся. А дзе? Так. Critical Moment, Combo Attack. Death Bomb, Empowering Tint, Exhausting Power, Exposing Attack. Я не бачу. Яна 100% была. Блін. Яно было у Маэль, по-моему. У Маэль зараз, кожны раз, калі яна, вы зараз у яе пераглядаем. Раш, калі яна апошняя застаецца, контратака больш пашкоджаная ад контратакі, аўтараш, і гэта ў пачатку бойкі яна хутчэй паходзіць. Breaking, Burning Shots, не тое, не тое, не тое. Energizing Start, Energizing Turn, вось он, 20 каштуе. Зразумеў. Energizing Turn. Яго было б добра ўзяць. Давайте, можа, ўсё ж такі пазбавімся ад гэтай античарма, пакуль не сустрэнем ворагаў з чармам, правильно? Потым возьмем, так? І ў яе яшчэ патрэбна... Вось у яе 20 ёсць. Так. Energizing Turn. Вось. Усё. І кожны ход яна будзе атрымліваць сабе яшчэ больш пунктаў дзеяння. І мы лёгенька будзем у гэта самае, у тайфун уходзіць. Без праблемаў. Вось. І, так, вяртаючыся да размовы, Kingdom Come Deliverance першы, я скажу, ачмурэннейшая гульня. Па тыпу, я з таго, што гуляў, я бы жадаў у яе гуляць і прайсці яе, калі-небудзь. Просто я разумею, што яна шмат часу, а мне падабаецца ў такіх гульнях хернёй страдаць, як ось Skyrim, напрыклад, так? І неяк, ведаеце, па тыпу гульні, гулін да халеры, яны ўсе цікавыя, і мне хочацца ва ўсе, паглыбіцца ў большасць з іх, так? І атрымліваецца Kingdom Come Deliverance, другія, я не праходжу... Пачакайце-ка. Тут праскокаць патрэбна. Добра. Не другі, пардон, першы. Першы я не прайшоў толькі з-за таго, што я такі, мне цікава, але ўсё... Самы кайф у гульне ў той, што ўсё павольненька, то бок, вы пакрыху вучыцеся розным рэчам. І мне падабаецца гэты канцэпт, але ў той жа момант я разумею, што я тады, я пашпею больш у іншай гульне. І вось гэта... Паляпшэнне. Круто. Цудоўна. 20 ўзровень пайшоў. У некаторых піктусаў. Вось, і атрымліваецца, як мне паспець гэта ўсё, калі, столькі ўсяго цікавага. Пакуль я ў Kingdom Come Deliverance буду просто з лука вучыцца страляць, я ўжо прайду адну гульню. Вось, як бы я утрырую, гэта не настолькі дрэнна. Там можна нават кайфаваць проста ад шпацыру па лесу, ці кавальства, ці алхімія. Вось, проста ёсць гульні, якія па тыпу спяшаюцца і спрабуюць табе, канцэнтраваны як бы досвед даць. Kingdom Come Deliverance, яно пра іншае, яно пра павольна, карацей, насалоджваюся момантам, вось такое. І такіх гульняў, вось, дарэчы, я ад Дзюны зараз атрымліваюсь гэтую асалоду. Я не спяшаюся нікуды. Я раблю штукі, якія мне падабаюцца, я просто заходжу туды і просто час пабавіць. Вось, і я прагрэсірую ў штуках. Мне цікава нейкая штука, я пайшоў праверыў, так?
Але ў Дзюны ёсць яшчэ як бы, ну, там сюжэт ён не той, каб моцны. Ён для ММОшкі, для такой гульні, у якой асноўная якраз такі механікі выжывання, гэта там ачмурэнны сюжэт. Для якой-небудзь любой сінглплеернай гульні, ну, фігня. Ну, такой. Ён ёсць, як бы, цікава, мне цікавы разборкі паміж дамамі, але яны, мне падаецца, цікавы толькі тым, хто кнігу чытаў. Ну, таму што там некаторыя дома і некаторыя сюжэтныя павароты, якія вось, ну, апошні там сюжэтны паварот сабе атрымаў, гэта паварот для фаната кнігі. Ён, ну, можа быць трохі для фаната фільма, таму што, ну, як бы ў фільме таксама гэта ўзгадывалася, але, ну, там складана, карацей, за гэтым сачыць. Так, а гэта мне сюды... Я спадзяюся, гэта апцыянальная лакацыя, так? Вось. І Kingdom Come Deliverance, яно вось хочацца, але ў той жа момант я вось не ведаю, куды мне зараз упихнуць Kingdom Come Deliverance першы, просто па часу. Я зараз і так, гэтае самае, трохі ад пераклада, ну, як гэта сам, перакладам я там тэхнічнай часткай займаюся, але трохі сабе перапынак даў на гэта самае, на апошнія там 1,5 тыдні. Я нават тэхнічную частку не лічым тое, што я ўсё яшчэ працягваю тэхнічную частку, але не насідаю, я даў сабе вось магчымасць, ну, як бы такі, увечары я займаюся не толькі сваімі справамі, а займаюся яшчэ, вось, магу ў Дзюну пагуляць, вось, напрыклад, такое. І атрымліваецца у мяне ў Дзюне гіганцкі прагрэс, пры гэтым я як бы думаю, блин, мне тады патрэбна штосьці выкідваць з таго, што я гуляю. Kingdom Come Deliverance можна сабачку пагладзіць. Блин, ну, тут можна з Манока паразмаўляць. Ну, я вось такое. Давайте. Просто адразу полымя запустим. І вось, з тайфунам зараз будзе значна прасцей, таму што мы будзем генераваць значна больш пунктаў дзеяння. Нам павінна будзе хапаць. Зараз пакуль лячэнне. Вось. Лёд шевалье. Запаволілі іх. $28 000. Блин, як же моцна стало. Блин, нешта я прадзяўбаў рытм. Толькі не ў луну, калі ласка. Дзякуй вялікі. Да што я? Халера нейкая. Вось калі б можна пачуць Манока, тады гульня года, так? Гэта ж так працуе, правильно? Так, тайфун. І вось, атрымліваецца, я магу ўваходзіць зараз у тайфун на другім ходзе. Нормально. Мне падабаецца. Да, што я неяк то лаўлю рытм гэтай атакі, то увогуле херня нейкая атрымліваецца. Так, перанараджэнне, давайте его падымаем. Манока, вяртайся. Маноку можна апранаць у касцюмчыкі і рабіць фрызуркі. Ну, прыгажосць. Не, маё Game of the Year адназначна Kingdom Come Deliverance 2. Я як бы разумею. Ну, я абсалютна разумею два бакі. Ведаеце, вось час часу мне хочацца гульні павольныя такія, ведаеце. Час часу хочацца чагосьці хуткага. Хочацца доўгай гульні, вось JRPG-шкі, якая будзе на 120 гадзін. Хочацца час часу гульні на 5 гадзін, каб, ну вось, добра пабавіць час. Вось, просто добра пабавіць час на працягу вось некалькі гадзін. Настрой змяняецца, жаданне змяняецца, і ў выніку як бы... Я скажу, што гэта самае. Я нават скажу, мне зайшла Clair Obscur, ачмурэннейшая гульня, нягледзячы на тое, што яна зараз трапіла у мяне не ў самы удалы момант, як бы, я ведаю, у мяне хапае моманту ў жыцці, калі бы яна была проста, я бы ахрэневаў просто, наколькі яна клёва. Вось. І зараз я быў скептычны. Ну, я такі прыйшоў, але скептычны я быў больш таму, што, ну, такі настрой, вось такі настрой. Па тыпу JRPG-шкі мне зараз не вельмі жадалася, але размова ідзе пра гульню, і мне спадабалася сюжэтная завязка. Вось. Вельмі спадабалася сюжэтная завязка, таму я вырашыў, што не, я гэта ў выніку не буду прапускаць. Мы гэта ў выніку будзем глядзець.
Вось, не шкадую ні разу. Элементальный Genesis давайте. Оп. У мяне зараз вось Аргана, ты кажаш пра Kingdom Come Deliverance. Я вось думаю, нешта у мяне ёсць набор гулін, якія выклікаюць такія ж адчуванні, але яны ў асноўным сімулятары такія, ведаеш, якія ну вось павольненькія гульні, якія нікуды вас не спяшаюць, вось, але гэта вось зноў жа, калі хочацца вось, каб гуля нікуды не спяшалася. Вось, ну, па тыпу, мы просто, я заходжу туды і просто баўлю час, скажем так. І такіх гулін хапае, але ў асноўным гэта ўсе сімулятары. То бок, яны, напрыклад, ну, не вось гэты па тыпу які-небудзь сімулятар гэтага самага забойцы, не ведаю. Ну, такі вось зараз дурны супермаркет-сімулятар. Я не пра гэтыя сімулятары. Хаця яны маглі бы, у прынцыпе, яны прыкладна туды ж і трапляюць. Так, пачакайце-ка. Яшчэ адзін цень вось гэтага персонажа. Хто ты тады? Мужик. Што горш, памерці альбо быць тым, хто выжыве, скарбець альбо быць, як гэта, тым, аб кім скарбяць? Быць тым, хто выжыў, тым, хто быў, тым, хто помер. Ну, мне, на мой погляд, той, хто помер, таму горш. Так, смерць — это канец у імгнення. Але тых, хто выжываюць, нясуць з табой гэтую смерць на працягу ўсяго свайго жыцця. Я заўважаю, што я скарблю нават да таго, як яны яшчэ памёрлі. Скарблю аб тым, што могло бы адбыцца. Скарблю ад таго, што можа адбыцца. Што яшчэ толькі адбудзецца. Яна ніколі не выбачыць сябе. Яна працягне свае шнары, яна заўсёды будзе насіць з сабой свае шнары. Так я магу... Would that I could ease her burden. Я не зусім зразумеў, але, как падаецца, я думаю, што мог бы ли я па тыпу аслабіць яе, ну, это... Слово забыл. Тяжко. Тое, што носіць, карацей. Складана. Ён замоўк. А Маэль не скажа нічога? Не, ён нічога не скажа Маэль дадатковага. Мне ў сімулятарах не хапае персаналізацыі герояў і гісторыі. Вось, ну, у сімулятарах, ну, ёсць такое. То бок, няма проста вось у вас гісторыі, якая бы расказвала. Таму, звычайна, гэта вось РПГшкі па тыпу якраз такі Скайрыма і гэтага, і Kingdom Come Deliverance. А мы па тыпу абыходзім нейкага вельмі дзіўнага павароту, так? Я трохі ўжо заблукаў, мне падаецца. Мне падавалася ў апцыянальную лакацыю. Пачакайце-ка, я ў апцыянальную ішоў? Я нічога не заблытаў? Што я дзе? Паглядзіце. Костя. Базовые атаки заряджают градиент. То круто. Даволі шмат піктасаў схаваны ў гульне вось канкрэтна за гэтымі самымі. Я могу тут назад неяк вось так. Ага. Даволі шмат... Так, а дзе я? Это ў самы пачатак мяне вяртае, так? Я заблытаўся. Я пакуль трындзеў, я не вельмі сачыў за напрамкам, як я іду. Я зараз не ўпэўнены, дзе я. Вось, ну, атрымліваецца, тур я праляцеў ад вежы, і вось сюды я падымаўся. Усё, знайшоўся. Вось, так, і сімулятары, звычайна, не такія, не расказваюць нейкую гісторыю і няма сюжэту. Гэта, як бы, ну, нічога не зробіш. На жаль. Вось. Ёсць розныя, скажем так. Вось, усё, я... Самае дзіўнае. Гэта самае на відавочным месцы ляжыць. Death Stranding. Death Stranding гульня павольная. Вы у яе ёсць сюжэт глыбокі, ну, яго хапае яго да халеры, і вы ў той жа момант, як бы, сядзіце і проста бавіце час з, ну, гэтым самым, з Death Stranding.
Вось ты як бы сам на сам, там хапае момантаў, калі ты застаешься сам на сам просто з сабою і просто бавіш час, ну носіш гэтыя самыя ну там грузы і рознае. І гэта такая, яна вельмі павольная, яна нікуды не спяшаецца, і вы пакарху паглыбляецеся ў гэта. Вось. Але яна таксама і самотная, то бок, ну, трохі такая, трохі не дэпрэсіўная, дэпрэсіўная было бы неправільна сказаць, хутчэй самотная, і вы вось гэты трохі сум, але ў той жа момант там хапае жартикаў, і як бы гульня расслабленая ў той жа момант, але ў той жа момант яна і як бы сур'ёзная і прасумная. Вось такое. Даволі цікавая камбінацыя, вельмі цікава назіраць. Так, опциональная локация. Літаральна тут я, нешта заблукаў. У мяне, калі што, у мяне там можна праляцець на шарыку кудысьці. І я зараз залез у дадатковае нейкае месца, і вось зараз яшчэ напераду я не магу зразумець, дзе тут канец гэтага. Гэта тое, куды мне патрэбна, альбо не, бо я ўжо даволі далёка іду. Падаецца, вось гэта канец. І мне можна вяртацца назад, але. Вось. Хай, а тут усё Спайдермена допроходим. Ну, надолго мы яшчэ будем за Спайдермена допроходить. Ну, як, гэтую локацию мы закрыем сёння, я думаю. Вось, але у нас, я планую пройсці полностью усе квесты дадатковых персонажаў, ну, дадатковых квесты персонажаў, і толькі тады ісці у канцоўку. Вось. Сноутрак, як прыклад, працуе. Сноураннер ты маеш на ўвазе. SnowRunner, ачмурэнная гульня, вось якраз такі наконт сімулятара, і просто бавіць час, вось яна якраз тое. Але зноў жа, калі ісці ў абмеркаванне, то вось якраз такі гэта тая гульня, у якой няма індывідуальнасці, што ли. Ну, то бок, няма сюжэту, як бы, такога. Ты просто ездзіш сабе і кайфуеш, і ўсё. І няма нічога, толькі ты і бруд, праз які ты едзеш, і ты там плануеш сабе, як ты паедзеш. То розныя праблемы, як бы, такія лагістычныя вырашаеш, але ў той жа момант ты, як бы, адпачываеш. Я планую дабрацца да першай Death Stranding. Вось, карацей, я думаю, што яна будзе... Яна не Kingdom Come Deliverance, вядома, але таксама гульня, якая нікуды не спяшаецца. Вось, добрым сюжэтам ты можаш і катсцэнкі паглядзець, і калі тебе, ну, як бы, гэта самае найлепшае. Вось над ёй усё жартуюць, што такое на сімулятор хадьбы. Дык яна і ёсць сімулятор хадьбы, але гэта самая найлепшая хадьба, якую вы дзе-небудзь бачылі. Вам будзе падабацца хадзіць у гэтай гульне. Вам будзе падабацца вось проста хадзіць у гэтай гульне, ну, вось у Death Stranding. І гэта галоўны геймплей. Там ёсць бойка, але, бойка ў першым Death Stranding шчыра, лепей бы, яе не было. Так, давайте перайдзем у моцную стойку гэтую віртуоза. Оп, і разбілі яшчэ. І зараз мне тайфун хопіць. Ідэальна. Мне ідэальна атрымліваецца па пунктах. Ну, то бок, я зараз магу кожны раза уходзіць у тайфун на другім ходзе. Ну там нешта кот робіць. Що він там колупається? На кухні нешта быццам знайшоў. Зараз я могу на паузу поставить? Не могу на паузу поставить, ладно. О, яны запаволілись, цудоўна, я пойду кота проверю. Халера, карацей,
на кухне стояли на столе гэта самае 2 пакета мукі, гэта самае, ну яны папяровыя такія, вось. Гэты пакеты мукі ён разгрыз просто вось, ну, кавалачак адгрыз 10 паперкі, і потым адтуль пачала крыху гэта самая мука як бы высыпацца, і ён пачаў вылізваць гэтую муку, і ён карцей стаяў, вылізваў гэтую муку увесь, ну, не ведаю, хвілінак 5. Ось. Я такий думаю, що сьогодні там зайнято? Там нема нічого. Ну, по типу, ну, пакети з мукою, так. Він вилізує, і в виніку там, видите, я настільки довилізував усіх цієї муки, що вона в виніку від його сліни, вона зліплася і, короче, закрила ось цей проход у папери, який він розгриз. Ось. Для котлеток з котлетками, ну, да, не, мука не для котлеток, але агулом гэта самое. Что, карацей, по котлетках зараз распавяду, давайте чат нагоню, а то я пропустил. Так, проснул раннер, правильно, так. DS это Dark Souls? Не, я про Death Stranding. Так. Так. Ну так, вось, карацей, про пакеты муки для котлеток. С котлетками камера пакуль не прилепи... Карацей, приехала налепка, якая дазволіць мне прычапіць другую камеру на кухне, але яна не трымаецца, яна не вытрымлівае вагі телефона. Вось, а є патрэбна, каб вы разумелі, є патрэбна літаральна, вось, там у мяне выцяжка ёсць, і я літаральна выцяжку, телефон павінен прыклеіцца да столі, літаральна, то бок ён вісіць, ён павінен павіснуць. Можа скотчам яшчэ выпраўлю, карацей паспрабую яшчэ. Вось, можа атрымаецца. У ідеалі ў гэтыя выходныя зрабіць, але нешта у мяне шмат планаў на гэтыя выходныя, халера яго ведае, калі я адпачываць буду. Ну, не ладно, не, хапает, нормально, там есть час для отпочинка, просто я думал, что гэтыя выходные будут тихие, але нешта яны ў выніку нешта планаў на... Так, почекайте, поки все яшчэ халеру робіць. Я калі выкидываў гэтую самую паперку, на якую я гэтую муку сабраў, я нормально зачыніў сметніцу, але справа ў тым, што каты навучыліся адчыняць амаль усе дзверы ў кватэры, таму у нас паўсюль чайлдлокі, каб вы разумелі, па ўсёй кватэры. Вось і да сметніцы ён адразу пайшоў да сметніцы. І такі, ну я дверку гэтую адчыню і пайду глядзець, што там. О, зараз усё яшчэ спрабую адчыніць, не атрымліваецца, чайлдлок зачыніў. Блин, я бы, каб я мог, я бы камеру поставил на той працэс, як ён спрабуе там увогуле адчыніць. Ён вельмі настойліва гэта спрабуе зрабіць. Не, вось толькі, падаецца, інтарэс згубіў. Ладно, камеру не буду носіць. Ну, зусім не кормяць яго. Ну, пакуль чайлдлокі яны не перамаглі. Але гэта самае. Мы выкарыстоўваем у асноўным такія накідныя чайлдлокі, яны просто накідваюцца даволі проста. А ёсць у нас яшчэ чайлдлокі, якія як такая як завязка, там хрена яго адчыняеш. Ну, кату увогуле малаверагодна. Не, он там еще яшчэ крутится. Все ніяк кота не супокоить. Мука, новая штука, ніколі такого не спрабаваў, самый голодный каток. Блин, не, пакуль працуюць чайлдлокі. Вось пакуль, дзякую, працуюць, блин. Таму што, каб вы разумелі, мы, каб праветрыць пакой, адзін раз зачынілі... не пакой, по-моему, гатавалі нешта на кухне, і гатавалі... Зараз я ўжо расказваў гэта, тое, што ежа зараз гатуецца для катоў. Ну, таму што ў Фрэі ёсць праблемы са страўнікам. Вось, і карацей трэба дыета, а дыету настолькі яна такая асаблівая дыета, што ў выніку нават вы не набудзеце такі корм, вам патрэбна самастойна яго зрабіць. Вось. І карацей вось гэта. І мы гатуем звычайна цэлыя пачкі. Ну, то бок мы на доўгі перыяд як бы падрыхтоўваем, набываецца мяса, там рознае, усё гэта перамешваецца, і гэтая сумесь яна замарожваецца на доўгі час. Вось, і па порцыях потым мы кожны дзень дастаем гэтую замарожанку.
Вось. І, карацей, яны нешта вельмі перашкаджалі, калі гэта ўсё гатавалася, ну вы уявіце сабе, цэлая бадзя мяса, карацей, і смесі там з рознага. Вось, і цэлая бадзя, ну ім складана ўтрымацца, якія б яны выхаваныя не былі. І, карацей, мы іх заперлі ў пакоі, і ў гэты момант яны навучыліся адчыняць дзверы, блін. Халера. Правда, слюцыка супраць чайлдлока, ну не ведаю, я не магу паставіць на лок грошы ў гэтай бойцы. Ну, я шчыра, я не думаю, што гэта, ну, як бы гарантуе нам. То бок я не думаю, што чайлдлок, ён усе праблемы вырашыў. Не, просто гэта, ведаеце, гонка зброі. Па тыпу, мы працягваем ускладняць ім задачы адчыняць розныя рэчы, а яны працягваюць знаходзіць шляхі, як гэта адчыніць, а мы прыдумаем далей, і гэтак далей. Гонка зброі, карацей, у нас з катамі. Як ад'ехаваць рэчы. Так, блин, а чым бы я таким бахнуць мог бы? Вось да элементальных зарадаў мне ўсё яшчэ не хапае пакуль. Давайте лячэнне тады. Просто лячэнне для правільнага не піктуса, гэта плямкі. Ёй. Чамусьці яны такія тоўстыя ворагі, вось гэтыя чэлы, якіх мы зараз забілі. Так. Добра. Што мы іх амаль не прабіваем. Это даволі дзіўна. Так, зарады градыента. Нам даюць шмат піктасаў, каб генераваць шмат градыента. Я думаю, што увогуле, у прынцыпе, можа быць, варта будзе перайсці потым білд зрабіць праз градыент. Каб мы білі больш часцей, ну, часцей білі градыентнымі атакамі. Вось, таму што градыентныя атакі моцныя, але я іх выкарыстоўваю больш як... калі ў мяне ўсё пайшло дрэнна, вось тады я карыстаюся градыентнымі атакамі, то бок я не той, каб актыўны карыстач іх. Так, і там праляцець наперадзе, по-моему, можна, правильно? Альбо мне патрэбна... Так, наперадзе дзесьці там прайсці. На готику першую 1000 адпраўляецца. Дарэчы, нагадваю, што сёння скончваецца галасаванне, таму, калі вы жадаеце прасунуць на першае месца гульню, якая вам падабаецца, у вас застаецца прыкладна 1,5 гадзінкі. Давайце-ка я пагляджу, што ў нас там увогуле адбываецца у спісе лідараў. Блін, я узгадаў, што я забыўся. Я ў гэтыя выходныя была размова о тым, каб дадаць у бота магчымасць, ну, па тыпу, пабачыць спіс лідараў, і я проста забыўся. Я памятаў пра гэта, але потым нешта я іншае потым, ну, нешта таксама з ботам пакалупаўся і ў выніку забыўся. Вось. Так, у нас Divinity Original Sin 2 на першым месцы, 47 000. На The Safe Place на другім месцы, 40 500. На третьем Warcraft Adventures тоже, таксама 40 500. На четвертом месцы Portal 35 800 і Oxygen Not Included 35 100 на пятым месцы. Добра. Трэніруем так найразумнейшых катоў. Яны і так разумныя, яны вельмі разумныя. Яны выконваюць каманды. То бок, ты можаш загады ім даваць. Яны, дарэчы, беларусамоўныя ў нас. Ну, гэта вельмі прыемна проста такога... нават калі... Зараз проста такая штука, што... Можа, для мяне гэта дзіўна. Я проста не той, каб шмат такіх бачыў жывёлак. Вось. І, карацей, яны выконваюць каманды, мы, ў прынцыпе, яны паслухмяныя даволі. Так, яны не заўсёды, гэта, ну, ўсё ж такі, яны не заўсёды так ідэальна, як бы, яны могуць, вось настрою іх ёсць, і яны не слухаюцца. Але гэта нармальна для катоў, яны трэба проста як жыць з гэтым. Бо не заўсёды яны будуць слухацца, гэта нармальна, ім час ад часу яны могуць быць ва ўзбуджаным такім настрою, як дзеці, ведаеце, вось па тыпу, калі дзіцё ўзбуджанае, ні халеры вы з гэтым не зробіце. Вось. Будзе насіцца, будзе рабіць херню, але проста вось, ну, настрой такі зараз, і ні халеры. Бессэнсоўна за гэтым змагацца. Так, гэта у нас усё яшчэ 61-я экспедыцыя, а тут колер змяніўся. Там быў блакітненькі, а тут штосьці такія чырвоненькія. Окей. Давайте ёй хуткасці яшчэ дададзем, каб яна хадзіла хутчэй. Это вельмі зручна, калі яна часта ходзіць. Так скажу, мне падабаецца. Так, вывучыць новае. Так. Беларусамяўныя. Усё, гэта, карацей, так і будзем іх называць. У нас беларусамяўныя каты. Так.
У Верса... А, вось мы нарэшце дабраліся да яго здольнасці, вось гэтай, якую я збіраўся яму ўзяць. Мне падаецца, Верса настолькі закінуты як персанаж. Ну, канкрэтна як здольнасці яго. Assault Zero, гэта у нас Endbringer, по-моему, у меня быў. Вось, Endbringer, але я жадаў заўсёды вось гэты Steel Strike. Для аднаго хода наносіць экстрэмальнае пашкоджанне ў адну цэль фізічнае, 13 удараў. Прырываецца, калі атрымлівае хоць якія пашкоджанні. Патэнцыйна гэта будзе адна з самых моцных атак у гульне. Ну, то бок на тое, што я гляджу. Адзінае, што Верса у нас адстае ад усіх проста на нейкую касмічную колькасць. Вось, ён можа... Малаверагодна, але мне падаецца, ён можа перагнаць Маэль увогуле. Адзінае, што яму патрэбна зараджацца даўжэй. Маэль можа ў стойку віртуоза перайсці, калі пашчасціць, на першым жа хаду. Калі пашчасціць. Вось. І тады на другім хаду яна ўжо можа атакаваць віртуозам і заставацца ў стойцы віртуоза. У яго можна праваліваць гэта ўсё. Куды сапёр знік спісу? У сэнсе ён знік. Сапёр павінен быць. Сапёра я нікуды не прыбіраў. Так, гляджу. Сапёр. Сапёр на ўсё яшчэ ў спісе на 100 вісіць. Ён усё яшчэ там. Бедны Верса. Мастакі гэта яшчэ і гулец ігнаруе развіццё. Ну, вось. Дык мне падаецца, Верса вельмі жадаў бы, каб я ад яго ўсе аддзяўбліся. Але я не ведаю. Мне падаецца, вось зараз канкрэтна момант такі сюжэтны, што Верса як персанаж, ён-то хацеў усё гэта спыніць, так, хоць якім чынам. Вось, таму што гэты ўнутраны канфлікт сям'і, ён з-за яго, і мне падаецца, вось цяжар таго, што яму... Гэта што было? Так. Адзін неврон скінуў іншага неврона. Окей. А, топ на хвост наехаў, выбачаюся. Так, зараз гэта будзем управляць. Я не здагадаўся, што ў гэтым праблема. Так, блин. Верні мяне, калялска, ў Клэр Абскур. Вось. Мне патрэбна абавязкова на... Да што такое? Клэр... Блин. Я не магу мышкай вадзіць пакуль. Давайте вось так зробім. О, нарэшце запрацавала. Там просто бывае такое, што... Дзякуй вялікі, на Broken Sword 1 адправляецца 2500. Калі з гульні табаешся, яна не заўсёды дазваляе мышкай вадзіць. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Вітаю, Вячаславіч, вітаю. Так, выправіць спіс лідараў. Дзе это мой спіс лідараў? Вось он спіс. І... Дзесьці вось он. Было? Вышыня тэксту... Ну, давайте яшчэ дададзім... Колькі? Яшчэ 200 пікселяў спісу дадзім. Вось. Па ідэі павінна быць нармальна. Я даў 200 пікселяў, гэта, по-моему, да халеры, там зараз гіганtsкі зазор з'явіцца. Зараз паглядзім. Так, мім. Вы засумавалі па музычке ў мімаў. Музычцы. Вось он барыкаду пабудаваў. Што ты толькі што бачыў? Нам таксама распавядзі. Так, броню мы з яго забіраем сабе, цудоўна. Ён загарэўся яшчэ за гэта. А, я ўжо ў віртуозе, блин, я не загадаўся. Гэта Маэль Мім? Так, гэта Маэль Мім. Так, Манока. Давай-ка будем набіваць стан яму. У гэтым як бы і асноўны сэнс. Каб мім перамагчы, патрэбна ў першую чаргу запомніць яму стан, разбіць яго, і тады... Так. І... О, блин, запароў. Ну ладно. Галоўна, што ў стойку перайшоў. Таму што інакш яму пашкоджанні, як бачыце, ну, такія сабе. Ён амаль не прабіваецца ніяк. Можа бонкам атрымаецца бахнуць. Давайте бонкам паспрабуем. Не атрымалася. Ладно.
І вось зараз мы можам... У тайфун не перайшоў? А чаму? Я ж зрабіў усё як звычайна. Я памылку нейкую зрабіў? А дзе, у чым моя памылка? Ну давайте просто звычайно атаку тады. У чым розніца? Я ж як раней усё рабіў. Ладно. Давайте Фьюри. Может быть мы добьем. Не добил. Ау. Бяром зараз тайфун, у любым выпадку тайфун. И Маэль поспеет поднять Монока. Не глядячи на то, что она пройдет биовиртуоза. Увесь виджет со списком голосования заполнился Divinity Original Sin 2. А, это я прибрал пиксели с гульни со списа, а потом додал их. Ну, там нормально. Потому что, колькі зараз там 3600 пикселей, и отрымліваецца, калі я выдаляў по типу... А, ну было 3400, я выніку там осталось только 3 пикселя. Нечто такое для голосования, и выніку я потом заполнял гэты радок. Бо вельмі добрая гульня. Ну гэта, вы бачыце, я спрабаваў вас падмануць, але гэта правільны адказ насамрэч. Так, зараз полностью стан яму набяром. Ёсць. Так. А можна перадаць просто атаку камусьці? Як у персоне. Потому что мне зараз не патрэбна за яе нічога рабіць. А толькі мардаванне просто пунктаў. Давайте, лячэнне. Оп. Потому что... Так, і зараз можна разбіваць, в принципе. Ёсць. І вось зараз мы можем магутным ударом. Оп, 42 тысячи, 63 тысячи. Вы поглядите, на колькі пашкоджанні выросли. І зараз сталактычнае, так, высокие пашкоджанні. Ну давайте вось, льдом. Ёсць. Ён усё яшчэ ў стане будзе. Пайшлі пашкоджанні нармальныя. Элементарны генезіс. Я вось не памятаю, як мне перайсці ў яго. Не такі вялікі гэп дадаўся ў спіс, толькі одна пазіцыя дадалася. Добра, я выбачаюся, мне просто ж не бачна спіса. Мне патрэбна сядзець у... Так, я зараз сам пагляджу, як оно выглядае. Я просто дадаў 200 пікселяў, і я думаў, што іх будзе да халеры. Ну, больш чым дастаткова. Так. Сотенкі. У нас шмат гулін за сотенкі. А, ну так, реально. Не той каб шмат. Давайте, зараз выправлю яшчэ. Яшчэ 200 бахнем, правильно? Вам спадабалася, як у перадні раз? Вось вам, карацей. Вось вам спіс. Так. На Don't Start Together Dragon яшчэ дадалося. Так, добра, давайте. Оп. 3800. Так, ёсць. А што мы можам зрабіць? Я жадаю яе неяк запоўніць. Просто ў яе зараз гэтыя плямачкі справа, яны запаўняюцца даволі рандомна. Ну, з-за таго, што калі яна выконвае... Што я павінен зрабіць зараз усё якую камбінацыю, каб запоўніць? Таму што ў яе... Вось інфармацыю мне зараз не хапае. У мяне ёсць піктасы, якія альбо зброя яе, якая генеруе яшчэ плямачкі, і ў выніку я атрымліваю не зусім тыя результаты, якія я жадаю. Давайте полымя паспрабую, так? Полымя, вось глядзіце, так? Полымя павінна даць нам забраць две плямы рознакаляровыя, ну, две плямы льда забярэ, даць нам одну пляму агня і одну пляму святла, ну, то бок вось гэта рознакаляровую. У выніку, у прынцыпе, тое ж самае застанецца, так? Неправда. Яна застанецца па-іншаму. А не, так і стала. У мяне на піктасы лячэння там атрымліваецца. Зразумеў, карацей, мне падаецца, я прыдумаў, як я буду выкручвацца з гэтага.
Треба було градиентной атакой бить. Я ж не подумал. Ну ладно. Вось. Зараз їй патрэбны толькі адзін, правильно? Але ў любыя лячэнні яны дадуць ёй больш піктусаў, чым я жадаю. Ну давайте тады так і зробім. Яны тады ревіталізацыя, яна якраз таки сажрэ ўсе піктусы гэтыя. А так яна сажрэ 2 піктуса і дасць толькі 2 ўзамен. Як жа мне так на 4 піктуса, не я кажу піктусы, плямкі. На 4 плямкі трэба вывесці неяк. Калі я полымя зараблю, то я зноў жа атрымаю сабе тое ж самае, што і было. 2 на 2 абмяняю. І неўдалае, насамрэч, абмяняю. Давайте вось так. Спалю. Зараблю менш плямак. Блин, наклали на Silence. А градиентную атаку яна можа? Яна можа наносіць градиентную атаку. Пакінем пакуль градиентную атаку ёй. Просто нехай б'е. Дзесьці пікселей ідэальна спрацавала. Я жадаў зрабіць гэта, аўтаматызаваць гэты працэс. Ну, то бок, каб яно, калі гульні дадаюцца, каб гэты зазор паміж гульнямі, ён заставаўся заўсёды аднолькавы. Але, на жаль, адсутнічае тэхнічная магчымасць. У бота няма OBS, у якім гэта ўсё робіцца, Open Broadcaster Software. У ім няма магчымасці даведацца, колькі пікселяў у цябе памер гэтай самай. Ну, вось зараз, які памер блачка гэтага, які яго памер. Ты не можаш паглядзець і спытаць па тыпу, а якога ён зараз памеру, а потым змяніць яго памер на нейкі іншы. Ты можаш толькі выставіць новы памер... не, пачакайце-ка. Я, па-моему, памер нават яго не магу змяняць. Так, вось гэтым праблема была. Бягучы мяне нават не цікавіць, то бок я не магу выставіць проста памер яму. А з-за таго, што я не магу яму, я магу толькі ўключыць альбо выключыць яго, і ўсё. Праз OBS, таму і як бы і тэкст унутры замяніць. Вось такая праблема. Калі б я мог змяняць яго памеры, то я бы мог бы гэта ўсё просто аўтаматызаваць, яно бы само заўсёды трымала патрэбна. Вось, але не. Не працуе так. Нешта я ўсё спрабую атрымаць сабе дастаткова гэтых плямачак, а плямачак усё не становіцца патрэбных больш. Давайте тайфун яшчэ адзін. Таму што чаму бы не, правильно? Во, зараз ёсць градиентныя зарады. І у балет пайшлі. І гэта павінна яго забіць. Добренько. Не, пачакайце-ка, не забіла. Ну-ка, памірай. Вось. Там некая смешнасць. Смешная колькасць уже заставалась. Смешнасць, гэта смешная колькасць у мяне склалася. Ну, глядзіце, у Майлі з'явіўся багет. Касцюм багет. У прынцыпе, мы так зараз у настолькі не вельмі сур'ёзнай частцы гульні, што я нават не ведаю, можа перапрануцца ўсё ж такі ў багеты. І бегаць багетамі. Там стаять трое. Окей, і там яшчэ трое стаять. Што у вас там? Культ нейкі. Сабраліся. А зрабіць каунт-строк, калі плюс 1, тады плюс пікселі. Так я кажу, праблема, я ўзгадаў, чым праблема. Праблема ў тым, што не хапае, я не магу паставіць памеры. То бок тэхнічная праблема канкрэтна ў тым, што памеры я не магу змяняць. Вось. Я, по-моему, да гэтай думкі прыходжу ўжо раз шосты і такі, блин, там жа я толькі, ну, я просто памыляюся так ўжо некалькі разоў. Я сам думаю, што там я не магу насамрэч памеры даведацца бягучыя, але праблема мая не ў тым, што я памеры не магу даведацца, а ў тым, што я не магу іх змяніць. Вось, праграмна. То бок я толькі ручкамі магу прайсці ў OBS і змяняць, і ўсё. Пачакайце-ка, яны ж здаравенныя, я толькі зараз зразумеў, яны ў некалькі разоў больш, чым звычайна. Так.
Нешта мяне напружвае гэта. Everybody. Раз вызначыцца, што мы прыйшлі ў лакацыю, якую мне рана яшчэ ісці. Не, пашкоджанні выглядаюць нармальнымі, яны проста здаравенныя. Ау. Балюча. Let's dance. Так, у яе і так вельмі ідэальная сітуацыя. Там Манока будзе хадзіць, за яго падымем луну. А як доўга у цябе стрым гульні застаюцца ў спісе? Старыя гульні застаюцца заўсёды. Ну, усе гульні, якія вы бачыце ў спісе, нічога не выкідваецца. Ніколі. То бок, ёсць гульні, якія былі прагаласаваны яшчэ ў першыя, ну, можа, 3 месяцы стрымаў. Падаецца, ўсё, што з арыгінальнага спіса, яно ўжо даўно прайшло. Ну, па тыпу, тыя, якія ў першы месяц там 2 набраліся. Але ёсць тыя, якія былі на 3-й месяц, увогуле самого часа бота, і яны ўсё яшчэ застаецца. Stop Destroying Video Game падпісаў ужо, так падпісаўся. Я проста не вельмі прям распаўсюджваю гэту ініцыятыву, таму што гэта ініцыятыва, якую, як бы... Ну, давайте падзялюся, карацей. Stop Destroying Video Games — гэта ініцыятыва, па сутнасці, якая працуе над тым, каб абараніць гульні, якія запланаваныя са старавання гульнян. Ведаеце? Карацей, гульню, якую немагчыма гуляць пасля таго, як яна выйшла, яна прапрацавала гэты самы, там, год, так? І потым яны такі, ну, ўсё, мы сервера закрываем яе. Вось. І ў выніку, як бы, гульню ніяк як кам'юніці не падтрымаць. Альбо ў некаторых выпадках увогуле вы не можете яе не распаўсюджваць, яна не можа распаўсюджвацца, яе немагчыма гуляць. З аднаго боку, я разумею распрацоўшчыкаў, я вельмі разумею распрацоўшчыкаў. Вось. Але ёсць выпадкі, крайнія выпадкі, калі распрацоўшчыкі робяць гульню выключна для таго, каб яе закінуць. Я ведаю такія прыклады, вы пра гэтыя гульні хутчэй за ўсё не чулі. Вось. Пытанне, гэта, ну, я сам хістаюся з гэтай ініцыятывай, таму што я як бы разумею і распрацоўшчыкаў, і гульцоў. У той жа момант пытанне хутчэй, каб зрабіць, каб гэта не рабілі, скажем так, крупныя кампаніі, якія маглі бы гэтыя рызыкі неяк пакрыць, а не мелкія. А чаму нехта мусіць за гэта перажываць, калі аўтарам пофіг? Дык глядзі, ну, калі аўтарам пофіг, справа ў тым, што мы, як гульцы, мы, як тыя, хто атрымліваем, як бы, тавар, нам дапрадаюць тавар, нам ёсць гульні, якія абяцаліся, што іх будзе падтрымка 10 гадоў. Вы чулі пра гэта? Ну, гэта было вельмі папулярна. Некаторыя кампаніі ўсё яшчэ абяцаюць і абяцаюць вось такія херовіны. Падтрымка гэта насамрэч працягваецца паўгады, год, і потым гульня і сервера закрываюцца. Вось такая штука. То бок, ну, гэта, па сутнасці, гэта продажа таго, што не будзе насамрэч столькі існаваць. Я разумею, што ў іх можа не хапаць грошай, і вось тут праблема, тут канфлікт, як бы, інтарэсаў. Ёсць адзін бок, якога літаральна час ад часу пакупнікі, якіх літаральна час ад часу падманваюць, і ёсць бок распрацоўшчыкаў, якія проста дрэнна распланавалі свае бюджэты. Вось. І за гэта іх яшчэ больш наказваюць, мы тады атрымаем яшчэ горшыя гульні. Таму вось такая вось праблема. У суд, дык вось справа ў тым, што ў суд няма ніякага канструкту, у якім мы маглі бы абараняць свае правы ў гэтым сэнсе, як пакупнікоў. То бок гэта выключна бойка за правы пакупнікоў. У той жа момант, як бы, лепей пачытаць саму петыцыю і што яны нарабілі. Яны ўжо зрабілі даволі шмат штук, і не ўсе, яны не, ну, гэта не вар'яцкая штука па тыпу падтрымлівайце нашыя гульні 10 гадоў, як і абяцалі. Не, там даволі мяккія, скажем так, абмежаванні, і яны, дарэчы, ўжо некаторыя законы ўжо уведзены дзякуючы гэтай ініцыятыве. Таму я рэкамендую вам пашукаць Stop Destroying Video Games, пачытаць і вырашыць для сябе. Вы згодны з гэтым ці не? Я падпісаўся, але я, ну, скажем так, я падпісаўся толькі таму, што паглядзеў, што яны там нарабілі, я ўжо не памятаю дакладна што. Я такі, яны робяць нармальна, яны не, ініцыятыва як бы не накіравана проста задушыць распрацоўшчыкаў. Яна адэкватная, ну, па тыпу, проста правіла гульні выставіць такія, у якой як бы усе апынуцца ў плюсе ў канцы. Ось.
Ну, ось гульня перамагла, яна змяшчаецца ўніз, трошкі там вісіць, а потым уже знікае. Калі гэта адбываецца? Не, калі гульня перамагла, яна атрымлівае 0 пунктаў, і яна знікае са спісу. То бок пераможцы знікаюць са спісу. Трэба, каб зноў яна магла перамагчы яшчэ раз, яе просто выгаласуйце яшчэ. Ну, на яе. З нуля уже, як бы. Раней я пакідаў іх на нуле і рукамі выдаляў. То бок, ну, гэта рукамі рабілася са спіса і ўсё. А зараз не, яно зараз знікае, ну, зусім. Ось. Таму ты не бачыш там гулін зараз з нулём пунктаў увогуле. Вітаю, Гоман. Патрабую усім іншыя касцюмы. Добра, зараз зробім. Будуць іншыя касцюмы, толькі гэтых хлопцаў пераможам. Я пакінуў толькі касцюм Маэль. Вось Маэль у чым ходзіць зараз, я гэта пакінуў. Гэта, ну, ён новенькі касцюм, можна сказаць, для нас. На цывілізацыю 4 адпраўляецца 9500, дзякую вялікае. Блін, я не таго ударыў. Ладно. Ну, добра, падыдзем. О, блин, я нечто затрындзеўся з вами, я не заўважу, у меня ж луна мёртвая, блин. А! І зараз трэці яшчэ ходзіць. Так, Маэль зараз будзе выцягваць усё. Маэль, не памры. Нам патрэбна падняць усіх, у нас... у нас луна мёртвая, я не заўважыў нават. Так, луна, ёсць на месцы. Давайте ўсё ж таки за яе не тайфун, а зараз падымаем Манока. Ёсць. Так, ёсць. Чат, вы бачите, я не читаю чат, я спробую вытягнуть эту ситуацию. Ёсць. Цудоўна. Напарыравалі ўсё просто. Ух. У дупа ўсе гэтыя ініцыятывы будучыня толькі з агульнымі пад свабоднымі ліцэнзіямі. А пад свабоднымі ліцэнзіямі што ты маеш на ўвазе? Ну... Калі... Патлумач, калі ласка. Таму што мне падаецца, ты неяк вельмі абстрактную ідэю зараз спрабуеш прасунуць. Так, як увогуле гульня? Я так бачу, што ўжо доўга гуляем. Гульня... У пачатку я думаю, што гэта будзе намінантам на гульню года, зараз я думаю, што гэта будзе гульнёй года. Я, калі не ведаеш сюжэта Roman Life, я не буду спойлерить, я нічога не скажу зараз па сюжэту, мы зараз дадатковыя квесты робім, яны, ну, і ў асноўным змагаемся просто з ворагамі большую частку часу. Вось, але мы можам пайсці ў канец гульні ў любы момант. Ну, зараз, мы ў такой, як бы, сітуацыі ў гульне. Вось, але сюжэт, ачмурэць сюжэт у гульні. З агульнымі з адкрытым кодам, якія ты сам кампілюеш з гітхабу. Ну, вось, карацей, будучыня з агульнымі, якія вы самі сабе зробіце. Нечым па механіцы боя Disciples 2 нагадвае. Ну, яна JRPG-шка, вось просто чыстая JRPG, абсалютна ва ўсім, так што тут параўноўваць яе самае карыснае было бы з іншымі JRPG-шкамі, мне падаецца. Так, вынеслі яго. Добра, і гэтага зараз даб'ем парыраваннем. Не дабілі. Ты глядзі. Не фанат гульня ў японскіх стылях. Ну, гэта французская гульня. Абсалютна французская і... Яна такая, яна заходняя JRPG-шка, скажем так. Вось, вельмі шмат яна адрозніваецца ад еўрапейскіх гулін, ну, японскіх гулін, пардон. Яна адрозніваецца ад JRPG-шак сюжэтам. Яна выкарыстоўвае прыёмы, якія ёсць у JRPG, вельмі натхнёна поўнасцю паўтарае іх, але пры гэтым не з'яўляецца, як бы, вось, ўсё ж такі яна заходняя такая, вось, і сюжэтна, дызайнава і стаўленнем да некаторых сітуацый, вельмі адчуваецца.
JRPG. Это, а не JRPG. Ну, JRPG так само подойдет. Просто бачиш, што яна так падобная па дызайну стыль на ўсе гэтыя Elden Ring. Ну так, але Elden Ring гэта якраз такі японскі погляд на заходнюю культуру, скажем так. То бок, ну, гэта по типу японская фантазія о заходнім сярэднявеччы. Так што тут адваротная як бы фігня адбываецца. Давайте гэтага правага атакаваць. У іх, што ли, так шмат брані, што я маль іх не прабіваю. Ну, по типу я пробиваю их на 9000. Калі я бы чакаў 22000 в атаке. Давайте, у Тайфун мы ўсё яшчэ не можем ісці. Ну ладно, давайте полумем. Мы просто іх амаль добили. Вось, двух адразу. Пайшоў досвід. 178 тысяч за гэтых трох далі. Яны не тое, каб супер складаныя, але напружаюць. Ну і там я трохі засяродзіўся на тым, што адбываецца. Так, я магу праходзіць паверху, і калі мне пашчасціць, я траплю ўніз, і тады ўжо гэта моя праблема. Добра. Давайте пашпацыруем тут па балках. Блин. Нормальная такая вежа. Слухайте, мы, до речі, амаль мы добралися до верха вежи. Добра. Костюмы. Докладно, вы бач. Усё забываюся. Усё размаўляю і ўсё. Так, не, пачакай, гэта не тут робіцца. Костюмы. Поехали. Так, я прапаную зараз тэматыка багет. Так, багет. Гэта самыя фрызуры я змяняць не буду, бо мы... не, пачакайце-ка, фрызуры багет таксама ёсць. Добра, ёсць фрызура багет. Багет. Яму. У яго няма багета. Не, ёсць багет, выбачаюся. Ёсць багет. Маэль застанецца. Сапраўдная Маэль, ёсць, касцюм застаецца, ёй я не замяняю. Манока, у яго, на жаль, няма багета, таму ён будзе у касцюме, гэтым пляжным касцюме, і фрызура вікінг. Блин, не, у яго занадта крутая фрызура стандартная. Во, вось такі. Ну, все, добра. Усё, команда багет. Дазволена свабодна карыстацца, змяняць і дзяліцца. Канцэпт стары, але масамі пакуль яшчэ не ўспрыняты. Свабодна карыстацца, змяняць і дзяліцца. Справа простая. Распрацоўшчыкі і так зарабляюць шчыра не тое, каб шмат. Ну, распрацоўшчыкі гулін, яны у асноўным ідуць у мінус большасць з іх. І шчыра, як бы... праца патрабуе гульні, патрабуюць, блин, гігантскую просто колькасць працы. Просто гігантскую. Іх стала, гульні зараз стала рабіць прасцей, чым раней. Ну, по типу, значна прасцей. Яны раней рабіць гульні было складана. Зараз прасцей, але ў той жа момант і патрабаванні у гульцоў выраслі. Вось, ну, як бы на нейкія вось праекты вялікія, так? Таму, як бы, у такой вось сітуацыі, у гэтай гонкі ўзброі, яно атрымліваецца так, што, у прынцыпе, як бы, проста зрабіць вольнае карыстанне, распаўсюджванне, гэта цудоўна. Shareware гэта называецца. І такія гульні былі раней, калі, у прынцыпе, зрабіць яе мог толькі аматар нейкі, і, у прынцыпе, табе патрэбна вельмі вялікія сувязі, каб распаўсюджваць сваю гульню, так? Таму Shareware было, ну, нармальнай справай. Справа ў тым, што зараз, ну, мы жывем у капіталізме, так? І, як бы, жыць, каб на штосьці патрэбна. Правильно? Так. Ёсць. Хацелася б, канешне, каб контратака яшчэ і стана разбівала ім. Да, блин, пропусціў. Манока там яе падыме.
Добре. Сподіваюся, він не у Луну атакує, он у Луну атакує. Парировал. Есть. Так, и переходим у Тайфун. Зараз мы это все затягнем. Оп. Все целенькие. Тяп-ляп, і вось гульня готова. Ну так, это ж так працуе. Вось гэтая гульня дакладна ж была. Хтось там казаў, што гэтая гульня шаішкай зроблена на 100%. Просто... Не. Нават не смешно. Так. Пайшлі. А зараз за яе застаецца толькі спрабаваць сабе полумер, ну, гэта элементальную атаку перайсці, так? Якую я не ведаю, як нам выбіваць, і мне это выпадкова не атрымліваецца. Манока ж сабака. Так, Манока гэта сабака. Ну, як бы тут же намаляваная, атрымліваецца, ёсць у рэальным сусвеце Манока, а ёсць вось гэты Манока, вось гэты. І, карацей, ён зроблены з сабакі. Я ўсё ж лічыў, што гульнёй года будзе Kingdom Come Deliverance 2. Я не ўпэўнены. Ну, па тыпу, я думаў, што Clair Obscur будзе намінантам, але не пераможа. Я думаў, што Death Stranding 2 хутчэй за ўсё пераможа. І я ўсё яшчэ думаю, што гэта будзе нармальны як канкурэнт. І Kingdom Come Deliverance 2 будзе прыкладна ўзроўневы з Clair Obscur. Прыкладна. Зараз я думаю, што у Clair Obscur ёсць большая верагоднасць перамагчы, чым у нават Death Stranding 2. Так. Я ж не выб'ю яго просто так. Давайте тады атакай, вось гэта яго. Санктуарый, гэта шчыт на ўсіх. Давайте майстер страйк. А, не, нормально, ён столькі наносіць, што ў прынцыпе і няблага. Падаецца, мне ўсё ж такі патрэбна ўходзіць у градыентныя атакі, таму што яны значна мацней. Ну, вось, напрыклад, яго майстер страйк. Нейкая жэсць у параўнанні з астатнім. Так, гэта вядзе мяне наверх яшчэ далей. Але я думаў, я іду апцыянальную лакацыю. Што за халера? Я ўсё ж такі ў апцыянальным месцы, альбо мне сюды і патрэбна. Опа, а ты хто? Это ж не вораг? Не, не вораг. О, гэта нават, карацей, сюды мне і патрэбна было? Vertigo, remember? His intentions are good, I know, but his methods... Your father? I'm the youngest, which makes everything worse. Oh, I understand that. У костюмчиках гэтых. Only child. Yeah, Claire's the oldest. She's just so perfect, so accomplished and talented. Papa's favorite. He's so proud of her. And Verso. Verso could always make Papa laugh. I had so many inside jokes. Then there's me. And then there's you. The actual favorite.
The one he calls his hidden star, but who's too shy and self-conscious to see it. Yet here I am, messing things up even more. Look around. He just wants you to fly. Чаго, дарэчы, Маэль пасівела. Мне падаецца, гэта самае адлюстраванне All these у гэтым самым. connections. Зараз. Gustav would have loved to see this. Зараз яны размаўляюць. Так, мне падаецца, гэта далей па сюжэту, так? Ну, таму што калі гэта вось момант з'явіўся, то ён хутчэй за ўсё сюжэтны, правильно? Окей. Давайте пойдем уніз наадварот. Мы там унізе не ўсё даследавалі і закрыем тады ўжо гештальт і там. Вось. Наконт пасівела, я думаю, што... Ну, па-першае, я бы не вельмі моцна здумаўся на гэтую тэму, але калі заўважыць, усе сапраўдныя па тыпу, калі ўзгадаць мастачку, так, у мастачкі былі сівыя валасы. Хаця ў рэальнасці ў яе не сівыя валасы. Мне падаецца, мастачка выглядае так, як выглядае, таму што ўжо шмат часу правяла ў малюнку. І то бок Маэль зараз у тым стане, у якім яна яшчэ, ну, падобна да чалавека, але ўжо як бы аб'ядналася са сваёй рэальнай як бы Маэль. То бок, ну, яна рэальная Маэль, ну, рэальная, скажем так, Алісія Маэль, вось гэтая камбінацыя. Ось, сапраўдны, карацей, персанаж, і з-за таго, што яна як бы чалавек не адсюль, то атрымліваецца ёй як бы і патрэб... Ну, яна як бы змяняе свой знешні выгляд. Магчыма. Гэта тэорыя. Ну, як бы яна не падмацоўваецца гульнёй аніяк, але і калі вы паглядзіце на дызайн вось мастачкі, у яе сівыя валасы, у намаляванай Алісіі, і таксама калі яны размаўляюць ось там здольнасцямі мастакоў карыстаюцца, сусвет як бы спыняецца, як вы заўважылі. Але не ўсе, ну, калі навокал ўсё спыняецца, ўсё становіцца чорна-белым, і Маэль таксама такая, ну, сівенькая. Можа быць, гэта якраз такі прыкалдэс як бы вось гэтай негатыва, скажем так. Алісія ў канве была сівая, вось. Маці такой намалявала. Угу. Ну, вось, як бы аб'яднаная версія, скажем так. Але гэта ж зараз Маэль сама сябе малюе, то бок, ну... То як яна выглядае, мне падаецца, ад яе толькі залежыць. Your turn to dance. Это японский прикол показать... Так, зараз. Показать узрастание эмоций персонажа з зменам колеру яго волосся. Добра, а як ты багеты патлумачыш? Мне цікаво твоє тлумачэнне. Патлумач багеты. Мне патрэбна гэта. So much potential. Дык яна намалявала Алісію. Яна намалявала тую Алісію, якую яна... Вось як яна ёсць зараз. Яна вырашыла пакінуць Алісію, як яна ёсць, то бок са шнарамі. Пры гэтым яна магла намаляваць яе без шнараў. У яе быў выбар. Багеты канон. Угу. Зразумеў. Не упэўнены. Можа, зразумеў. Я магу запаліць яго, а? Не атрымаецца? За, блин, фиг знает, колькі атак. Не пашчасціла. Давайте запалим самастойно. That's more like it. Let's dance. A bit of violence, yes. Блин, трохи не разбил. Ёсць. У этой гульні нормальных няма. Так, нормальные толькі Манока і СК, але яны не людзі. Яны былі намаляваныя, нагадываю, Верса. І гэта мае сэнс. Ну, па тыпу, яны просто сябры дзяцінства. Таму яны такія адэкватныя. Таму што гэта не, скажем так,
не переживанні і праблемы дарослых. Гэта, ну, па тыпу, яго просто жаданне гэтага невялічкага сусвета для сябе. Ну, након самы нармальны, блин, ён усё бясконца. Фуд-фетишыст наш. Манокавы. О, вы паглядзіце. Зусім выпадкова. Эскез каго малявалі і просто так. О, дзённік. You speak to me Невядома. of perfection, but is there really any such thing? Or is it a siren leading us astray? I happily predict that neither of us will ever summit that elusive peak, but I care little as long as we walk together. Art gives us the perception of control. For a moment as I paint, I find order among the chaos. That is, for me, a moment of pure contentment. Хто гэта ўвогуле? That is truly better than perfection. Дзённік невядома, ён у маёнтку. Гэта раптоўна, абсалютна. Я думаў, у мяне ўсё склалася ў гульне. Гэта... О, дарэчы, сабака. Паглядзіце. Я не ўпэўнены, гэта Манока альбо Ноко. Моно і... Пачакайце, Ноко. Ноко і Манока. Вось. Карацей, я не ўпэўнены, які з іх. Я там не вельмі разглядаў іх. Але я ўпэўнены адзін з іх. Статуэтка. О, вось гэтыя. Розныя істоты. Голос Ренуа падаецца, магчыма. Але чамусьці ён азначаны як невядомы. Ну, па тыпу, Аліся ж бы і Верса пазналі бы голос Ренуа, правильно? Што за лухта тады? Чаму ён назначаны як невядомы? А можна вярнуць сюды яго? Малюнак гэта. Альбо ён тут спецыяльна адсутнічае у гэтым маёнтку. Гэта быў пісьменнік Алан Вейк. Вось, дарэчы, з Алана Вейкам наконт некалькіх праходжанняў, мне падаецца, у Алана Вейка я паглядзеў тады яшчэ, чым як бы альтэрнатыўная канцоўка, калі вы праходзіце гульню ў другі раз, яна мае сэнс. Ну, яна як бы правільная, сапраўдная канцоўка атрымліваецца толькі на другім праходжанні. Але ў той жа момант там настолькі нешмат дадаецца ў гульне, што мне трошкі шкада. Алан Вейк патэнцыйна другі быў патэнцыйна вельмі крутой гульнёй для дадачы некалькіх праходжанняў. Такіх, ведаеце, каб яны не толькі супер моцна адрозніваліся, але войслайны спецыяльна панапісаць, якія бы дадаткова яшчэ, ну, развівалі як бы гульню. Вось гэта трошкі шкада мне з ўсёй сітуацыі з Алан Вейкам. Гульня ачмурэнная, ўсё цудоўна, але там як бы не варта таго, каб другі раз праходзіць, не супер варта таго, каб другі раз праходзіць дзеля таго, каб атрымаць сабе адзін паўнавартасны дыялог, і гэта апцыянальны ўвогуле дыялог з персанажамі, гэтымі дзядамі, карацей. І ў канцоўкі літаральна пабачыць яшчэ пашыраную катсцэну. Вось. Гэта вось мне тут крыху шкада гэтага. Пашыраная катсцэна там мае сэнс, яна крута, ну, гэта крута, што яна ёсць, таму што яна якраз такі, яна павінна была бы быць у другім праходжанні ў любым, ну, як бы, яна патрэбна была такая канцоўка, просто вось напрашвалася. Вось. Я не спойлеру спецыяльна ў дэталі не ўлажу, тыя, хто ведаюць, тыя ведаюць. Вось, просто я шкадую аб тым, што, блин, я бы прайшоў, можа, Алана Вейка другога, але мне ў той жа момант трохі шкада часу. Вось у Алане Вейке мне спадабалася, як мы дазнаемся гісторыю. Но яна, па тыпу, я паляніўся і не зрабіў сабе, скажем так... Чакайце, што тут? А?
У маёнтку ёсць яшчэ нейкія штукі? Пачакайце-ка. Маёнтак. А я, калі ў рэальным маёнтку круціў хрэні, яны па тыпу, як яно спрацавала? Так, я зараз памятаю дакладна, вось тут была, правильно? Яна перагорнута. Цікава. У рэальным маёнтку гэтага нельга было зрабіць. Вы паглядзіце, а? Сакрэтны пакойчык знайшоў. Малюнкі яшчэ схаваныя. Але чаму? Чаму гэтае месца схаванае? Nice. Музыкальны запіс. Цікава. О, гэтага мы нават не сустракалі яшчэ. А што з табой не так? Чаму ты ў цэнтры тут? Ладно, добра. Спадзяюся, што мы тут змаглі адчыніць. Хто гэта намаляваў Алісе, я не ўпэўнены, на жаль. І, дарэчы, тыя дзверы, якія ў канцы, вось там пакой мастака, яны зачыненыя. Тут, у гэтым маёнтку. Шукай 46 пакой, ай божух, напачалося. Во, лядоўня з півам, дарэчы, ну, піва няма, але вось вадзічкі я бы папіў зараз. Нешта сушыць ужо. Зараз я вярнуся, невялічкі, давайте я вам у прыгожым месцы некім пастаўлю, і пастаўлю чалавека з багетом. Вось он. Ласка, у кадры. Усе з багетамі. Стаім. Я зараз за вадзічкай схожу. Я тут. У яе сапраўдна маёнтку амаль не было. Дарэчы, маёнтак паўтарае амаль 1 у 1. Усё. Акрамя вось гэтай сцяны. Вось гэта сцяна, на якой былі малюнкі Алісіі. Ну, адзін малюнак Алісіі.
быў намаляваны эскіе, вось гэта ўсё. Гэта малюнкі ўсе тут адсутнічаюць. Яны ўсе адсутнічаюць увогуле. То бок астатнія яны як бы ёсць. А вось канкрэтна ну, месца эскіе і вось тое, што, скажем так, сюжэтна важнае, яно адсутнічае. Апівадзіцца ўжо ў працэсе. Я, можа быць, сабе яшчэ пайду далью потым, таму што неяк сухавата стала ў пэўны момант. Слухайце, калі там можна было разгарнуць, так, то можа быць тут яшчэ сакрэтачкі якія ёсць. О, гэта хутчэй за ўсё распрацоўшчыкі, дарэчы. Малюнак распрацоўшчыкаў. Так. Тут яшчэ пазачыненага, да, халеры. Можа тут ёсць сакрэтачкі яшчэ па тыпу... Ну, той пакой мы адчынілі, добра. А там была, я нейкую штуку прокрутил. Может быть, яшчэ что-нибудь можно покрутить тут. Там проскакать можно было, я гэта ўжо зрабіў. Вось, дарэчы, вось як бы вы здымалі кнігі вось адтуль? Или бы у вас была такая библиотека? А, ну тут хотя бы... Не, нормально, тут хотя бы лестницу можно теоретично хотя бы поставить. Было бы весело, калі балкончик скончыўся раней, і ты такі, ну, у прынцыпе, а ніяк. Там тыя кнігі, якія вось пачаў чытаць і так і не працягнуў. Распрацоўшчыкі Манока. А, дарэчы, так, там сабака быў. На малюнку. Сапраўды, давай-ка паглядзім. Падобны. Можа быць, яны рэальна з яго зрабілі. Ну, як прататып. Можа, яго рэальна Манока клічуць увогуле. А, блин, локация перезагрузилась. Вось одна проблема. Мне зараз гэтых жа чэлаў перамагаць по новой. Я там помацавацца жадаў. Ну вось мне гульня такая. Вось зараз ты будешь мацавацца, у тебя выбору няма. Жадаешь пролезть наверх? Мацуйся. Добра, на пары роблю ўсё. Маэль усё яшчэ не прайшла ў стойку віртуоза, але давайте нават заб'ем на стойку віртуоза і просто разаб'ем стан. О, тут пашкоджанняў амаль ніякіх няма. Калі яна ў абарончай стойцы. Фігня. Во, я зразумеў, чаму... Усё, я зразумеў, чаму Луна час ад часу не дабівае тайфун на другім ходзе. Таму што адзін пункт дзеяння ёй дае Манока за свае дзеянні. І калі Манока гэтага не робіць, то ўсё. Як бы яна і не пераходзіць у тайфун. Каго я адыходзіла? Вы бачыце, каго? SK Манока малюнкі верса з канвы, у якой адбываюцца справы, таму ты ў іх не бачыш на другіх малюнках. Так. Мае сэнс, лагічна. Я просто думаў, што гэта... Я шчыра думаў, што гэта маёнтак стварылі ўжо пасля верса. То бок гэта па тыпу стварэння мастачкі, напрыклад. Аліны, калі... Правильно. Як маці клічуць? Аліна? Алісія? Не, Алісія гэта дачка. Аліна? Алінія? У верса быў толькі адзін малюнак. Окей. І гэты сакрэтны пакой, дарэчы, можна адчыніць толькі тут. Яго нельга было адчыніць у рэальным маёнтку. Foolish move. 'Cause
Упс. Продзяўбаўся. Time to bleed. І я тайфун назад не атрымаю сабе. Блин. Давайте хоть подпалю их. І застанем центрального. Амаль забілі його навіть. Тут у нас бонк. Бонком ми нічого не зробимо. Давайте лівою. Гэты помер. Ау. Пропустил. Still need your help. Я навернулся, у ей было там ратование. Один раз на бой. На цивилизацию 4 яшчэ 9500 отправляется. Дякую великий. Да рэчы, Манок гэта сапраўды сабака распрацоўшчыка, так званы happiness менеджер на праекце. Google кажа. Магчыма, я не ведаю. Ну, я так і не загугліў happiness менеджер на праекце, таму... Ага. Сапраўдны Манока. І яго рэальна клічуць Манока, то бок гэта сабака студыі, так? А спасылкі зараз адчыненыя. Ну, спасылкі можна дадаваць, па ідэі. Ну, усе могуць, таму што я, па-моему, разложу. Я можа... А не, можа быць, закрыў назад? Я не памятаю. Я шчыра не памятаю, якім стане зараз пасылачкі ў чаце. Не магу вам падказаць. Да ё-моё. This will hurt. Not leaving you behind. Во, на Reddit. Угу. Не, там спасылкі я звычайна блакую. Угу, бачу. Ачмурэнна. Гэта самае. Спасылкі я у пэўны момант яны ў мяне былі заблакаваныя ўсе. Я бы... Тут пытанне такое, што праблема для чаго гэта робіцца? Каб... О, тут питонг. Чат, мы знайшлі питонг. Пытанне, куды яго запіхнуць патрэбна. А дзе кропка для яго? Не ўверх тут будзе, не? А, не, ўверх это я тут прыйшоў. Не, не тое. Оп, уніс я не соскокнуў. Добра. А вы там чаго стаіце? Пачуваеце? Подпалил цудовно. Everybody, let's go. A bit of violence, yes. Ух. Напарируюся зараз. Minoko, parry. Манока майстер парирування. Добрий хлопчик. Yeah. What to choose? Я нешта думку я зараз зразумеў не скончыў наконт спасылак. Я спасылкі ў пэўны момант заблакаваў, таму што гэта, ну, абарона ад ботаў. Самая проста абарона ад ботаў, каб вы не ў чаце не перайшлі куды не патрэбна, так?
Ну, вось такая самая відавочная, і як бы, ну, каб бы хто не націснуў, каб вам усім было комфортна. Вось. Але ў той жа момант, калі ёсць жаданне чымсьці падзяліцца ў чаце, у нас не такое вялікае кам'юніці, хацелася б час часу дзяліцца. Таму я думаю, што як бы яно на мяжы. Можа быць такое, што я перадумаю ў пэўны момант і зноў выключу, і такое верагодна вельмі. Вось, але пакуль яны адчыненыя. Таму што пэўны момант, калі кам'юніці становіцца занадта, ну, па тыпу, пашыраецца, то яно прыцягвае проста шмат людзей і розных людзей, якія не ўсе жадаюць нам усяго добрага, правильно? А асабістасці нам, як бы, за бяспеку варта бянтэжыцца. Ну, як бы, мы... як бы, бяспека для нас даволі важная штука, правильно? Таму вось такі кампраміс цікавы. Як бы, і хочацца і вольнасці ў кам'юніці, а ў той жа момант хочацца і абараніць кам'юніці ад небяспекі. У маленьку ёсць яшчэ пакой, схованы за малюнкам. Ты не заходзіў? Не. Не заходзіў. Ой, блин, не той націснуў. Ай-яй-яй-яй. Так. Блин, а я за віртуоза. Ладно, я падыму луну трошки пазней. Вось зараз падняць самы момант. Было б весело, калі б ён луну атакаваў і імгненна луну бы забіў. Блин, запароў. Луна сама сябе забіла. А чаму рэнна я зараз? Луна, падымайся. Зараз ён будзе атакаваць, таму... І на паузу, на жаль, нельга ставіць, таму тут як... О, адпарыраваўся. 46? Не 46. Ну, может быть 46. Трэба у Алана Вейка спытаць. Ён у пакоях разбіраецца. Так. А гэтая лакацыя ўнізе, ў прынцыпе, ўсё. Вось тое, што я зараз зрабіў, гэта ўсё, што можна было тут зрабіць, правильно? Собрали. А, вось сюды питонка патрэбна прывесці. Питонг. Где ты, питонг? О, глядзіце-ка, тут яшчэ одно месца ёсць. Цікава, цікава. Там ёсць куды гэта самае палазіць. Так, зараз у першую чаргу питонг. Где он там? Куды ты падзеўся? Где ты? Вось ты, питонг. Вось прыкладна ў тым напрамку. Яго. Давай, питонг. Ты трохи не туды ідзеш, по-моему. По-моему, не туды, так. Вось туды ідзе. О, амаль прывялі. Толькі я у жоўценькім не ўпэўнены, што я павінен з ім рабіць, у чым механіка жоўтага питонка. Там трэба просто скокнуць один малюнок со сходаў. Да блин! Да блин! Што я прачытаў чат і збіўся з так самага з рытму і ўсё, і капзда. Падымайся. Ну ён зараз бяжыць, я прадзяўбаў... Вось, я на ўсё гэта пакуль на бафа прадзяўбаў больш часу. І все, капзда, не, можна забіць просто на яго. Так, маланачку. Зараз яшчэ смешнае пашкоджанне ім пайду, так? Ну, ось, амаль пашкоджанняў не бачу нават. Я могу его... О, и подпалить... Ну, хоть гэтым пошастило. Так. Тайфун давайте.
Дальнобойна атака. И он особенно на ходу сбежить. Ну, это ж фигня полная. Блин. Давайте лед. Ну, это жарт. Я не поспеваю. Мені потрібно його протримати у стані просто абсурдну кількість часу. A storm is coming. Зараз тады паспрабуем яшчэ ў гэты маёнтак зайсці. І скокнуць у малюнак. Блин. Не, я так і выб'ю і стойку. Спрабую прыдумаць, як бы так падвысіць раптоўна свае пашкоджанні. Не атрымаецца. Не. Ён у стан... Ён, конечно, у стане, але... А можа я буду паспяваць яго ў стан ставіць зноў? Можа быць. Давайте яшчэ один тайфун бахнем. О, ідэальна, у яе правільная колькасць плямак. І вось зараз я змагу за яе элементальную атаку правесці. Так, чым бы нам такое маланочкай? Оп. І зараз ми розоб'ємо йому стан знову. Мы поспеваем набивать ему стан, мы одолеем. Все нормально отрывается. Элементальный генезис. Meet your reckoning. Ёсть. Цудоўна, 123 тысячи пашкоджанняў. І зараз я за яго моцную майці страйк вось гэтая. Оп, оп. Так само 80 тысяч яшчэ наверх. Я могу яшчэ майці страйк працягваць. Цудоўна, ужо менш, 70 тысяч толькі. Падаецца, даем рады. І он усё яшчэ ў стане. Зняў стан. Что я могу зрабіць яшчэ? Хутка у нас кончивается голосование, у нас уже меньше за 10 хвилин застаецца. У нас на першым месцы месца Divinity Original Sin 2. Калі ён пераможа, то ў яго будзем гуляць заўтра. А заўтра у нас будзе рулетачка і будзем круціць гульню з галасавання. Так што ўсё яшчэ галасаваць мае сэнс. Нават калі вы не пераможаце зараз, вы можете перамагчы трохі пазней. Гэта не праблема. Так, што мы з ім зробім? Яшчэ полумя яму дададзем. Бо я не вельмі бачу... У нас тайфун зараз працуе. В прынцыпе, яго павінна хапіць. Маланачка. Цудоўна. У Майлі хапае на равертоза, і мы зноў разбіваем яшчэ да таго, як ён паходзіць. Усё дзякуючы вялікай хуткасці хода, то бок, ну, мы маем дастаткова хуткасці, каб хадзіць і станець яго бясконца. Цудоўна. Яшчэ тайфун. Ёсць. — 39 тысяч досвіду, але мы не дзеля гэтага тут. Мы для каталістаў. Дарэчы, я што не падумаў, мне ж патрэбна зброю паляпшаць. У мяне ж можна разагнаць зброю. Гэта тое, што я не ўлічваю. Я нешта на ўзровень вельмі разлічваю, што я буду ўзроўнем іх мацаваць, але ж у мяне ёсць іншыя спосабы. Так, ну тады гэтую штуку. Низ мы разабралі поўнасцю. А, вось, маёнтак. Давайте зайдзем, пашукаем гэты малюнак, у які трэба скокнуць. Каля лесыцы, кажаш, так?
У гульні ёсць піктас, які дае магчымасць хадзіць 2 разы, але гэта такі, калі жадаеш падказак з босамі. Ну, як бы, калі знойдзем, тады знойдзем. Ну, не знойдзем і халяра з ім. Так, калі лесвіцы, так? Это вось гэта? Не. Вось гэта там, дзе сям'я павінна быць. Так? Ой, блин. Ну, яго не ускокнуць. Так. А яшчэ якія? Тут і ўсе астатнія маленькія. Вось гэта? Тут дзесьці. Гэта высакавата ўсе вісяць. Мы ў верхняй частцы, і тут таксама занадта. А, вось гэта можа быць. Опа. Не халеры сабе. Ладно. О, Манока. Манока. І яшчэ Манока. Окей, добрый хлопчык. І гэта літаральна яго пакой. Well, that will help. Па тыпу будка, вось гэта ўсё, ну, гэта рэальны пакой Манока. О, там маленькі нейкі малюнчык. Люм'ер намаляваны. Прагрызеная гэтае самае, мячык. Happiness менеджер, ну, офіс happiness менеджера. Шчыра, гэты пакой, калі б я яго знайшоў у пачатку гульні, я бы ні халеры не зразумеў. Я бы, ну, такі, окей, сабака, ну, сабака распрацоўшчыкаў, можа быць. І я б будаваў гэта як сабака, ну, яго вобраз як сабаку распрацоўшчыкаў. А зараз я разумею, што насамрэч ён сюжэтны, ну, па тыпу, гэта важная кавалак сюжэта. Скажем так, не сюжэта лора, можна сказаць. На сюжэт ён не вельмі ўплывае. Так, вось зараз давайте зброю яшчэ палепшым. Я нешта прапусціў гэты момант, калі гэта насамрэч самы просты спосаб у гэтай гульне, як падвысіць вашу моц, гэта насамрэч зброя. І я гэта вельмі прадзяўбаў. Так, апгрейд зброя. Я зараз буду паляпшаць толькі тую, што ў мяне ёсць. Літаральна вось яна жа. Так, і ў першую чаргу ў Маэль. Бар'ер брейкер. Апгрейд зброя. Грандіозны... Пачакайце-ка. Я так і не перайшоў у той момант у гульне, калі я буду атрымліваць сабе грандіозныя хромакаталісты, вось гэты каталізатары хромы. Што за херня, гульня? Так, тут. Ну, до 19-го ўзроўня бягучую зброю зараз паляпшаем до 19-го ўзроўня, а потым думаем ужо. Ёсць, усё. Нормально. Ресурсы экспедыцыі таксама можна палепшыць, і мы... Вось яна. Лячэнне будзе мацней. А, гэта ажыўленне будзе мацней. Угу. Люміну яшчэ разагнаць было бы няблага. Трэба толькі ведаць навошта. Цікава, колькі я максімум можа быць. Давайте зараз абсолютно абсурдную штуку зраблю. Я луня разгоню. Да, вот все, что у меня есть. Коли за 100 я не могу выйти. 100 могу. Добро. 101? Могу 101. Добро, ладно. Я просто, ну, мне было цікаво, ці ёсць у гульне мяжа увогуле гэтага. Добра. Мяжы, падаецца, няма. Тады мы ёй возьмем яшчэ што-небудзь карыснае на генерацыю пунктаў. Давайте. У яе зараз сколькі? 20 пунктаў яшчэ дадатковых. Энергічны скок, энергічны лячэнне, энергічны старт. Энергічны старт, магчыма, альбо... А, ну энергічны ход у мяне ўжо ёсць. Энергічная смерць, гэта мне больш падабаецца. Так, энергічныя атакі... Ну, энергічны скок. Мне падаецца, вось гэта энергічны старт я сабе возьму. Ён 15 каштуе. І ёй тады гэта кампенсуе недахоп гэтых пунктаў у пачатку. Вось. Што можна яшчэ? Так. Пакуль пакіну як ёсць, няхай гэта 5 пунктаў будуць. У Маль там 3 толькі. У Манока даволі шмат, дарэчы. Энергічны скок, энергічны старт.
Было бы добрый энергичный вось гэты ход кожны, вось за 20-ку. Давайте на яго будем копить. А, на что копить, я ж могу люмину упихнуть у яго. А давайте. Реально яму разгоним. Потому что энергичный ход, гэта у кожнага персонажа будзе за кожны ход давацца яшчэ по 2 пункта дзеяння, а не по одному, і тады у мяне ніколі не будзе праблемы. Калі ўсе будуць мець гэту штуку, то ніколі не будзе праблемы з пунктамі дзеяння. Это значна прасцей будзе. Так. Манока, табе там 7, табе не хапала... Ну, 10 каштуе, по-моему, так? Манока, табе хапіла? Энергічны ход. 20-ку патрабуе, яшчэ 10-ку патрэбна кінуць яму. Ну и 10-ка у меня есть. 96. Энергичный ход. Ось. Хоть и дорогая, але... Там у нас есть яшчэ вельмі супер дорогая. За 40. Гэта один раз за бойку, калі персонаж памірае, ён вяртаецца назад. Што само по сабе адчмурэнейшая штука, калі вельмі складана, яна можа, ну, рэальна выцягнуць гульню. Але ў той жа момант яна патрэбна толькі калі складана, а калі так складана, што мы на гэта разлічваем для праходжання, ну гэта такое, мне падаецца, мы проста не ў тым месцы, дзе павінны быць. У нас амаль скончылася галасаванне, застаецца менш за 2 хвіліны, і нават ужо амаль хвіліна засталася. Вось, мы хутка будем скончваць. На Divinity Original Sin яна ўсё яшчэ ў топе. Сочым. Ой, я могу за луну тады тайфун літаральна першым ходу запускаць зараз. Вы поглядзіце. Жесть. Поехали. Тайфун на першым ходу. Жесть. Подобается. Take cover. Ready to evade. Ау. Вось і луна на першым ходу тайфуну атрымала. Угу. Так. У меня есть вариант атаковать, альбо поднять луну. Давайте атаковать. Добью. Хотя бы разобью стану уже этому челом. Так. Манока. Подымай, коли ласка, луну. На тайфун уже не хапая. Вось мы и покористались тайфуном. И пошкодження подвысились, нам зараз попростей будет. Давайте бонг к этому. У нас есть переможца Divinity Original Sin 2, 47 тысяч перемога. Я зараз скончу бойку и поглядим трейлер на Divinity Original Sin. Элементарный генезис, давайте скончиваем, в принципе. Мне подается, она забьет их усіх. Ну, легко. Глядите, голосовало некалькі людей, просовывало Divinity Original Sin 2. Я початок... Давайте мою историю про Divinity Original Sin. Ну я сказал бойка. Давайте трейлер, а потом я распавяду свою историю с Divinity Original Sin 2. Я її не допрайшов. Вось. Але я мне вельмі падабаецца Larian Studios. Я набыў Divinity Original Sin першы амаль на выхадзе адразу. Divinity Original Sin 2 я набыў да выхада яшчэ на раннім доступе, калі вы ведаеце, як яны працуюць. Яны за 2 гады да выхада гульні, таго ж Baldur's Gate, там за год, за 2, яны выпускаюць як бы ў ранні доступ і дапрацоўваюць гульню разам з гульцамі. То бок шмат контента, які вы бачыце, ён насамрэч адшліфаваны і абмеркаваны з гульцамі. Яны вельмі актыўна працуюць са сваім камьюніці, і я актыўна ўдзельнічаў у гэтым на Divinity Original Sin 2. І шмат разоў перапраходзіў і адсылаў свае меркаванні, там запаўняў інфармацыю для іх, ну, каб яны паляпшалі гульню і там свае багі прысылаў, ну і гэтак далей, карацей. Вось. То ж самае было, ну, з Baldur's Gate 3 я зрабіў ужо па-іншаму. Я вельмі асцярожна гуляў Baldur's Gate 3 ў пачатак, таму што
зараз я потым распавяду гісторыю, у чаму так адбылося і чаму я змяніў, па-іншаму стаў трохі гуляць вось гэты ранні доступ Larian Studios, таму што ёсць там праблемка, але яна выключна мая, а не іх, ну, абсалютна моя. Зараз я. Так. Дзе яна у нас? Divinity Original Sin 2 трейлер. Divinity Original Sin 2 трейлер. Это контент-апдейт некий? А, нет, это уголь не то. Во, есть. Добро. Есть геймплей овервью, але я кину сюжетный, я так разумею. Ён. Зараз я вам переключу. Где там сцена у нас? YouTube. Где наш... Ось трейлер. И... Ось он. Глядим. Вось она. Так, реклама уже поехала, давайте-ка. Карацей, моя гісторыя з Divinity Original Sin 2. Я пачынаў яе у раннім доступе. Я баюся сказаць колькі разоў, таму што я, можа быць, разоў 30-40 разоў перапраходзіў першы востраў. Я праходзіў першы востраў столькі разоў, больш, чым я просто пачынаў гуліну той час. Я ненавіджу гэты першы востраў, таму што я яго бачыў ужо столькі разоў. Ён шмат разоў змяніўся. У мяне абсалютна разваленыя ўспаміны абсалютна аб кожным кавалке гульні ў ім. Вось, то бок я адначасова і памятаю, але я памятаю шмат версій гэтага, так? У мяне такое таксама, дарэчы, з Baldur's Gate 3, калі мы перапраходзілі. Я думаю, Baldur's Gate 3 мне такога няма. Памятаеце Элітіда, якога мяне на стрыме, які мяне забіў на стрыме? У раннім доступе у пэўны час там дадалі і потым прыбралі, як апынулася, як я не ведаў, што гэта так, прыбралі групу рыбакоў, якая была каля гэтага Элітіда, і это была вельмі мозгавынасячая сітуацыя, таму што яны вераць у тое, што яны маленькую дачку сваю там нейкую, альбо сястрычку, альбо сяброўку спрабуюць выцягнуць пад завалаў, а там ляжыць Элітід. І ты такі, ні халеры сабе. І яны реально переживаюць, і ты такі, блин, это настолькі разрывае мозг гэтая сітуацыя, што перад табой такі двойственны момант. Ты бачыш Элітіда, ты разумееш, што адбываецца, і ты разумееш, што яны не разумеюць, што адбываюцца. І вось гэта трохі разрывае сэрца. Ты кажаш такі, не, гэта не Элітід, і потым Элітід іх як бы накіроўваеш, што па тыпу, ты жадаеш забіць яе, ах ты мудак, і карацей, яны на цябе нападаюць. Вельмі непрыемна, эмацыйна. Можа, таму і прыбралі. Але гэта вельмі паказвае Элітідаў як ворагаў, такіх вось ворагаў, якіх вы будзеце не любіць. У вас вельмі крута зроблена, пры гэтым я разумею, што не ўсім гульцам гэта магло спадабацца. Наконт Divinity Original Sin 2. Першы востраў я прайшоў столькі разоў, што мне ад яго тошна стала.
Плюс я пачынаў яго з сябрамі, я пачынаў яго з рознымі сябрамі, я пачынаў у камбінацыі 4 чалавекі, калі гуляла, калі 4 гульца. Я пачынаў яго ў адзінку, я пачынаў яго ў двух, я пачынаў яго ў трох. У мяне столькі захавання ў пачатках гэтага вострава, што гэта просто жесть. Вось. І праблема ў тым, што кожны раз, калі я бяруся за Divinity Original Sin, пакуль я праходжу першы востраў, мне ўжо не хочацца гуляць у гэтую гульню. Вось такая праблема. Хаця мне яна вельмі падабаецца. Мне падабаецца канцэпт, мне падабаюцца персанажы. Я не магу ўжо глядзець на першы востраў. Вось, я просто не магу на яго глядзець, мне ўжо просто тошна ад яго. І з гульцамі, дарэчы, ну, наконт таго, што цікава з сябрамі гуляць, ёсць канфлікт інтарэсаў, у гэтым мая праблема, дарэчы. Ну, кожны раз, калі я пачынаў з сябрамі гуляць, праблема ў тым, што якраз такі ўзнікае канфлікт інтарэсаў, і гэта праблема. Тыпу, гэта спаборніцтва. Гульня ператвараецца з каапа сюжэтнага ў спаборніцтва. У спаборніцтва, калі вы гатовы са сваімі сябрамі спаборнічаць за нейкія, ну, па тыпу, не ў кароткай сесіі нейкай, па тыпу, хто каго там у шахах удзелае, альбо ў доце там, альбо не ведаю у чым. Калі вы гатовы сюжэтна і эмацыйна, калі персанажы вашы павінны канфліктаваць, у вас павінен быць канфлікт. У мяне было вельмі непрыемны досвед з гэтым, і мне вельмі не спадабалася гуляць у каапе, ну, по типу каапе, ён як бы не каап, ён як бы канкурэнцыя. Вы як бы ў каапе, але як бы кожны сам сабе атрымліваецца і херня нейкая. Не ведаю, Divinity Original Sin 2 у каапе для мяне ўвогуле не спрацаваў. Вось. Дарэчы, каб паглядзець YouTube без рэкламы, то просто на Firefox з uBlock Origin запускаць можна. Зараз увесь YouTube толькі так гляджу. Дык гэта самае, у мяне рэжым гэта самае. У мяне рэжым інкагніта, і там гэта ўсё няма. Вось у чым розніца. У мяне так-то, у мяне прэміум ёсць на Ютубе. Я просто, ну, калі вам паказваю, я на інкагніта пераключаюсь. Вось. Не ў першай Divinity Original Sin і Baldur's Gate 3 такога няма. Вось тут гэта гучыць добра на паперцы. Я не ведаю, яно гучала добра на паперцы, я вельмі шчаслівы, уварваўся ў гэта. Эмацыйна адчуванні такія сабе атрымаліся ў выніку. Так. Зараз будеш пачынаць 41-ю экспедыцыю на першую выспу Divinity Original Sin 2. Там, блин, колькі нагуляна. Так, это правда. Так, мы лезем наверх, назад. Назад наверх мы лезем. Тэхніка істота, што жыла ў некалькіх рэчаіснасцях. Ты памятаеш альтэрнатыўныя шляхі падзей, яны накладаюцца адно на адно. Блин, спойлеры да Дзюны зараз могуць быць. Карацей, хто ведае, той ведае. Яны маніфест памянялі. Гэта пра uBlock і рознае. На Cat Quest адпраўляецца 2500. Дзякуй, вялікі Пурбай. Divinity Original Sin 2 праходзіць цалкам. Закрыем твой гештальт. Я баюся, так, блин, а калі мне Альтерс і Death Stranding 2 праходзіць, а? Ну, я як бы за. Глядзіце, якая справа. Я толькі за, таму галасаванне існуе. Вы можете дапамагчы мне закрываць гештальты па пэўных гульнях, але мне патрэбна, як бы я аддаю вам меркаванне, ну, па тыпу на ваше меркаванне. Таму што зараз, напрыклад, мы гуляем тое, што вось я жадаю зараз рабіць дадатковыя квесцікі ў Clair Obscur. Мы робім дадатковыя квесцікі ў Clair Obscur. Вось. Такая справа. Калі жадаеце, прасоўвайце далей Divinity Original Sin 2. І можете нават зараз ужо працягваць яго прасоўваць. І я буду закрываць гештальт тады. Калі набярэцца, ну, яно рэальна доўгі час будзе працягвацца, я ў выніку ў пэўны момант, можа, сам перайду просто ўжо, каб скончыць гульню. Я думаю, што калі мы з трымамі праб'ем за першы востраў, можа быць, я нават і пачну яго дапраходзіць ужо. Вось. Так што, ну, я як бы пакідаю гэта ў вашых руках, таму што хацелася б, але ў адзінку я ўжо не вытрымаю. Я шчыра, у мяне эмацыйна не хопіць мяне Divinity Original Sin 2 пачынаць яшчэ раз. Я спрабаваў ўжо разоў 6 спрабаваў, каб яшчэ раз яго прайсці. Ну, паспрабаваць прабіцца за першы востраў і прайсці яго. Я кожны раз праходзіў усё менш і менш. Першая 6 спроб самая далёкая была. Ну, перапраходжанне. На King's Quest адпраўляецца 2015 года 1000 яшчэ. Дзякуй вялікі. На Devil May Cry 5 2500. Дзякуй вялікі. Нам удвоіх з Гарганай доўга Divinity Original Sin 2 да фінала прасоўваць. Ну, так. Але вы ўдваіх хаця бы. Ну, большасць людзей, якія прасоўваюць што-небудзь у галасаванні, усе прасоўваюць па аднаму, кожны сам сабе.
Вось, але глядзіце, якая справа, то што галасаванне як бы лепей працуе, калі гэта робіць некалькі чалавек, прасоўвае адно. Вось. Тады яно прасоўваецца значна хутчэй і значна прасцей. Як бы на гэта і разлік. Але разлік з такім, што па тыпу адзін чалавек можа прасунуць, проста яму прыйдзецца гэта рабіць даўжэй. Калі вас некалькі... Пачакайце, гэта я назад? Блін, я не той узяў. Там іншы мне патрэбны. О, блін. Зараз, ляцім назад. Прыляцелі, паляцелі назад. Ось. Ну і план быў такі. Клэр Абскур мы зладзім, так? І гэты самы. Зараз як бы так гэта патлумачыць. Карацей, ёсць ідэя запусціць пасля Клэр Абскур, зрабіць сабе невялічкі перапынак. Мне хочацца мелкі гулін. Не ведаю, ну як бы паскакаць па гульнях, ведаеце? Не абавязкова, каб гульня была маленькая. Вось, просто рознага позапускаць. І каб гэта зрабіць... Так, пачакайце-ка, а гэта у нас правільны шлях. Так, правильно. Ось, і каб гэта зладзіць, мне патрэбна... Я возьму так. Як толькі скончым Клэр Абскур, мы робім, ну, некалькі, я не ведаю, я планаваў тыдзень зрабіць, але фіг яго ведае, як мне гэта арганізаваць, ну, там, якія мяжы часовыя. Але зладзіць пэўны набор дзён, калі я толькі кручу рулетку. Мы і розных гэтых самых пункты розныя пазбаўляемся ў спісе. Ён як бы скараціцца. Плюс яшчэ і я магу вось гэтае сваё жаданне просто пазакрываць, ну, пагуляцца ў розныя, я магу гэтае жаданне закрыць. Ось, таму што ёсць жаданне, а я не... У мяне як бы ёсць, напрыклад, я набыў тое, што зараз Рудзі гуляе, Катаклізма, і так нармальна ў яго не пагуляў яшчэ. Блін, я прадзяваў, я віртуоза не туды бахнуў. Давайте, Тайфун. Я аднойчы пасунуў рэлефу тактычных чараўнікоў, я не вытрымаў, прайшоў. Ну так, то бок гэта, ведаеце, яно бывае такой настрой, што вось яна гульня трапляе. Вось хочацца. Вось хочацца ў яе пагуляць. Гэта самы, The Invincible таксама, такая же штука. То бок я як бы магу ўзяць гульню з галасавання, калі... Не запарыраваў. Калі вось зараз канкрэтна на яе хочацца, і ў мяне... Ай. Трэба сканцэнтравацца на парыванні. Вось. Калі ў мяне ёсць вялікае жаданне вось штосьці скончыць, і, ну, па тыпу, мне падабаецца, скажем так, мне падабаецца ўсё. Мне вельмі падабаюцца гульні, я вельмі люблю, гэта маё хобі, блин, большую частку майго жыцця, я люблю амаль усё. Ну, рэальна. Альбо я магу як мінімум зразумець, чаму людям падабаецца такая пэўная гульня, так? Я магу ацаніць гэта, хаця бы. Вось. І атрымліваецца, але ёсць такі момант, што па тыпу, о, я зараз жадаю яшчэ і ў гэта пагуляць, і ў гэта пагуляць, і ў выніку як бы штосьці проста адкладваецца. І ў мяне з-за гэтага з'явіўся гіганцкі спіс лонгліст гулін, які я не ведаю, як мне закрыць яго. Я думаў, стрымы дапамогуць. Не дапамаглі. Я пачаў цікавіцца яшчэ большым спектрам гулін, чым я цікавіўся. Мы за стрым на гэтую вежу ці ўскараскаемся. Ну, мы насамрэч вельмі блізка да верха, але я чышчу яе вельмі літаральна кожны кут у яе закрываю, разумееш? Таму яна цягнецца даўжэй, чым павінна. Так, падымаем чало. Манока. Манока, добры хлопчык. Так, парировали, добро. Ёсть. Ну, полепшей зброю адразу пайшоў працэс. Гэтай ворагі проста амаль не прабіваліся ўжо. Тут, блин, в принципе, мне нічога не патрэбна, ён сам памрэ.
Ладно, мог забить в одну анимацию, забиваю у 3. Precision. Руді вельмі шкода для наших гаманцоў. Ну, вось, Руді, дарэчы, вось глядзіш, такое, ну, я паглядзеў літаральна адну катсцэну у Clair Obscur, і я такі, ну, я зайшоў на старым Руді, нешта на фоне яго ўключыў. Сяджу сабе, ён на Clair Obscur пачынае, я такі, я думаў прапусціць Clair Obscur, шчыра, ну, не гледзячы на тое, што добрыя водгукі, але я такі, я не жадаю зараз JRPG. Ну, вось не было ў мяне жадання JRPG, у мяне і зараз яго няма, ну, шчыра. Вось, у мяне настрой пад JRPG яшчэ пакуль не сазрэў пасля персоны яшчэ трэцяй. Яно ў мяне хвалямі карацей ідзе. Вось. Мне хапала JRPG і так. Але я такі, ну, ладно. Ён пачынае, ён гуляе, я такі, ні халер не зразумела, але вельмі цікава. Потом я бачу катсцэны, як яны высаджваюцца на экспедыцыю, высаджваюцца, такі, так, зразумеў. Гульня, там дзве катсцэны адна за адной. Першая гамаш, першы, і другая гэта высадка экспедыцыі, я такі, ну добра, у гэта мы гуляць будзем усё ж такі. Ну вось мае планы трохі змяніліся. І гэта самае, ну, тое ж з катаклізма таксама вельмі для мяне канцэпт, такая будавалка, Tower Defense, сядзіш сабе, калупаеш, карацей, баронішся, нейкі змрочны сусветик. Кайфы. На жаль, пакуль так і не дабраўся да яе нармальна. Я на зніжцы самы той момант, каб набываць яе. І гэта я яшчэ па тыпу, блін, у меня грошай трэба сэканоміць, блін. Я на гэтай распродажы набыў толькі 2 гульні пакуль. Гэта вось катаклізма і што у нас было на аўторак? Быў Costume Quest, вось яго. Я набыў, ён там ужо зусім смешна таксама каштаваў. Але я зараз спрабую грошы сэканоміць, а то, блін, я трохі гэта патраціўся за апошні месяц. Let the ink flow. Musically dance. Трэба неяк сабе гэта адбіць назад усё. Так. Ці будаваны... А, так, это пра адблокі. Нешта распродаж нейкі ніякі ў гэтым годзе, нічога цікавага. Ну, у мяне палова майго віш-ліста, карацей, яна на зніжцы, але гэта... Я не спадзяюся, што я гэта ўсё буду праходзіць. У мяне яшчэ з папярэдняга распродажа далёка не ўсё нават кранута. Так што нахрен, я пакуль распродажы не кранаю. Ідуць яны. А на элементарных генезіс чаму? А, у яе 2 ледяных. Давайте полымя. Вось зараз у яе нармальна збалансаваліся піктусы, гэтыя плямачкі яе. Нормально яны так досы дадаюць, па 156 тысяч. Зноў жа, яны далёка не самыя простыя ворагі. Не так хутка забіваюцца, як хацелася б. Я раней то Divinity за $3 набываў, а зараз такіх зніжак не дачакаешся. Ну, тут я не магу падказаць, таму што я у Польшчы і зніжкі як бы гэта адзіны адэкватны спосаб набываць гульні. Увогуле, у прынцыпе, таму што дарагія халеры. Так, каб вы ведалі, у Польшчы, калі вось, ну, канвертаваць валюты, у Польшчы увогуле адзін з самых дарагіх рэгіёнаў у стыме, у прынцыпе. Ён вам даражэй за ўсё абыдзецца. Это кабзда. Так, вось гэта палёт далей. А я бачыў, там можна было саскокнуць. Я ведаю тут... Я ведаю, што там ёсць платформа, якая вядзе яшчэ ўніз. Гэта мяне завядзе занадта далёка ўверх. Так, шукаем выход на платформу, на якую я не могу выйсці.
Хаця б прыкладна, дзе яна знаходзіцца, ну, зразумець. Так. Это вось тут. А дзе яна? Так, калі я ніжэй пайду. Яна бліжэй вось сюды, правильно? Можа, на яе трэба упасть дзесьці? Я не разумею. Так, дзе яна? У першую чаргу пабачыць яе, а потым будзем вырашаць, правильно? Так. Вось тут. Вось там гэтыя трое. Там дзесьці падцягнуцца можна было. Вось там падаецца. Вось там, так. Бачыце вось тую халеру? Там канат нейкі. І мне падаецца, па яму мне патрэбна прайсці. Не, пачакайце, не канат. Там можна рыўкі рабіць. Вось тая платформа мне патрэбна. Вось яна надо мною. Лесвіца да яе вядзе, правильно? А як да яе трапіць? Можа быть, там патрэбна зверху, наадварот, потом саскочыць неяк. Не разумею. Вось яна. Сачым за той платформай. Не тое. Добра. Я ж тут не могу соскокнуть, правильно? Зараз курс вельмі балючы. Ну, курс, але нават да курса была такая праблема. Так што, ну, ён быў дарагаваты, а зараз курс увогуле ўсё жестненькае просто. Так, а што? А як? Можа, схаваны дзесьці павінны быць праход? Таму што яна літаральна гэтая платформа вось тут. Яна за гэтай сцяной. Может, тут пролезть неяк можна. Не? Далей будзе шлях да яе. Ну, толькі калі што. Зараз я апошнія ўжо тут праверкі раблю. Ну так, я на яе неяк... Вось яна там, то бок вось яна. Вось тая платформа. Ну, адзіны варыянт гэта ўверх ляцець ужо і ўсё. Я не бачу. Не бачу як па-іншаму. І гэта павінна быць... А, не, пачакайце, гэта не вяршыня, не халеры. Я думаў, мы ўжо амаль наверсе. А, не, вось там... Вось он. Не, пачакайце, гэта яшчэ не... Да ё-маё! Кожны раз, калі я гляджу, мне падаецца, што гэта вось верх. Там ёсць нешта яшчэ. Я ў Варшаве, так. Так. Маэль, давайте моц далей разганяць Маэль. Бо зараз, шчыра, хуткасць даволі сур'ёзна і так ва ўсіх. Можна было бы, дарэчы, хуткасць яшчэ падвышаць. Калены, мне вельмі падабаецца, калі яны па 2 разы ўжо ходзяць у ход, перад тым, як паходзіць вораг, мне гэта столькі магчымасцей дае. Ну, сабутыльніка знайсці. Я не той, каб шмат п'ю. Так, блин. Блин, не хапае пунктаў дзеяння. Не пунктаў гэтых досвіда. Мы ўвогуле ад вежы адляцелі. Вежа вось, бачыце, яна ўсё... Халера! Я думаў, я амаль дабраўся да вяршыні вежы. Я нават я не ведаю, там... Вось мы падляцім туды, і там будзе зноў яшчэ далей яна працягвацца. Опа. Гэтага ворага яшчэ не было. Гэта нешта новенькае. Так. Это босс? Здароўя няма асабістага, так што гэта не босс. Так, ліхтарик. Дзіўны ворог.
Гэтая вежа гэта сімбаль надзеі, так, ну па тыпу яна ўсё будуецца і будуецца, а вось гэтыя маленькія чалавечкі яе разбураюць па тыпу падточваюць гэтую надзею, так, яна ўсё лезе ў нябёсы. The eternity of ice. А вы ж ты хто тады? I'm ready. Ау. Ау. Так. У тебе ворога на своя тема увогуле. Який він жирний, капзда. Ready to evade. Да, блін. Blades shut. А можна, коли ласка, не забивати мене, а? Один здоров'я, цудовно, так? Давайте лечение на усіх. Это больше... А, почекайте-ка. Лячэнне чамусьці Блайт гэта перамагло. Цікава. Як гэта працуе. Які твар не паказвае сустрэчы правядзе? Ну не, я не вельмі думаю, што я буду камеру ставіць. У мяне некалькі прычын, каб аднагод, каб не ставіць камеру і такое. Вось, таму сустрэча з падпіснікамі, ну такое, таксама. Мне комфортно, як ёсць. Так, гэта. Давайте маланкай яго паспрабуем застаніць. О, парырываў, нарэшце. То ўсе удары пропусціў яго. Знялі гэты стан, ну, статус. А, яго можна здымаць, калі мы ў ліхтарык страляем, мы толькі гэтаму персонажу і здымаем гэты статус. Было б добра, канешне, здымаць усе статусы з усіх. А, ёсць за две, падаецца, за два градіента можна зняць усе статусы з усіх за луну. По-моему, такое. Будзе сустрэча з Люцікам тады. Ну, блин, вы што, это ж Люцік па-за канкурэнцыяй, ён же збярэ больш людзей, чым я. Два варианта. Альбо так, зараду градиента. Давайте элементальный генезис гэта. Meet your reckoning. Блин, он амаль не пробивается. Жесть, сколько его здоровья. Your turn to dance. — 76 тысяч, а ему як быццам бы звычайны удар. I'm ready. Так. Давайте балет гэта бахнем. Блин, ему быццам бы амаль не аб чым гэтай атакі мае. Это просто жесть нейкая. Давайте лёд яшчэ раз. Не, он уже запаволены. А каток на аватарцы гэта Фрэя? Каток на аватарцы гэта табі кот. Яго няма, як бы ён, скажем так, абраны быў таму, што у мяне два табі кота ў маім жыцці ёсць, маіх котоў. Гэта Фрэюшка і ёсць яшчэ у мяне такі кот Каспер, ён у Мінску застаўся. Вось, ён зараз у дзядзькі майго, і там адпачывае тоўсты такі кот табік. Вось, і гэта, карацей, зборны выгляд і Фрэі, і яго. Таму ён як бы не мае канкрэтнага імя, но ён просто па тыпу, вось, мне табікі мае. Я стрыміў Оверлорд з вебкай, прыснілася такое. Не галера у цябе сны? І што я там рабіў?
Мне цікаво. Ти можеш не відказувати, це таке особисте питання, але мені цікаво. Що я там робив? Добре хоч гуляв, нормально у мене оверлорд, у мене там нормально этих самых миньончики мои бегали? Да, блин, я його эту атаку зовсім не читаю. A storm. І ось зараз Луна може зняти гэты статус, і при гэтым яна не вельмі можа усе статусы зняць з усіх гаврушнікаў. А давайте, паглядзім, ён здымеце яго з... Так, зняў? Не, ён не зняў з Манока, які мёртвы. Блин, ну ладно. Няхай падымае. That's filthy. Я спадзяваўся, што Манока гэта падыме. Finesse. Ну, не падыме, а наадварот, падыме яму статус гэты. Таму што ў яго зараз 17 гэтых стакаў. Let the ink flow. І тайфун. Я спадзяюся, ён зараз у Луну атакаваць не будзе. Ну, вядома ж, блин, у Луну ён будзе. О, дзякуй Богу, я хоць парыраваў. А то, блин, у Луну бы адразу забіў, пакуль яна тайфун толькі-толькі наклала. У мене ключик нарэшце прыйшоў, я можа зараз вам камеру пастаўлю. Ён там адпачываў на кухонным стале, і зараз пералез да мяне. Опс. Волосно атрымалася. Так. Зараз будзе код. Аверлорд, до речі, файны. Ну, хто не гуляў, Аверлорд гэта такая... Вы гуляеце за злодзея, як бы стандартнага дэфолтнага злачынца ў любой гісторыі, так? Ну, фэнтэзійнай. І вы як бы адбудоўваеце сваю імперыю назад, сваю імперыю зла са сваімі міньёнчыкамі. Вось, вельмі канцэптуальна, свежа. Ёсць цэлая серыя гулін, якія такое прыкладна робяць, толькі яны звычайна стратэгія. Ну, па тыпу Dungeon Keeper, напрыклад. Альбо Dungeons, якая больш сучасная, як бы працягвае Dungeon Keeper. Вось, ёсць гэты Evil Genius. А вось гэта канкрэтна вы прям бегаеце за свайго оверлорда гэтага і будуеце сабе сваю злосную вежу максімальна саўронаўскую і робіце розныя штукі. Вось. Другі Аверлорд я так і не дапрайшоў, але першы я прайшоў некалькі разоў. Вельмі файна. Так, зараз я ўсё яшчэ ўключаю вам кота. І зараз захоп на яго. Так, подключается. Да, неправильно камера наставлена. Зараз. Ось вам трохи витікаючий код. Оп. О, до речі, я чуў пра гэтага ворага, калі гэта ён. Вось наконт гэтага ліхтарыка. Гэты ліхтарык здымае мне стакі, які ён стаковы. Але якая мне розніца? Я гуляю на высокай складанасці, так? На максімальнай складанасці ў гульні. І, у прынцыпе, тое, што ў яго... Ён і так забівае мяне з аднаго удара. Што ў мяне 1 здароўя, што ў мяне 3000 здароўя. Без розніцы, абсалютна. Я здымаю гэтыя стакі хутчэй дзеля таго, каб можа пакінуць сабе верагоднасць перажыць адну з атак. Так што, ў прынцыпе, ён, ну, такі, як бы...
Для мяне прынцыпова нічым не адрозніваецца, што ў яго ёсць гэты ліхтарык як механіка, што не. Так, тайфун у мяне ўжо ёсць. Блин, а што б такога зрабіць-то? Давай цяпер накладзем тайфун, няхай будзе. The eternity of ice. І з гэтым мне тады будзе... А, блин, на элементарный генезис у меня неправильные плямки расставлены зараз. Вось, он накладывае. Ён не забівае к этому. Я баяўся, што ён заб'е, так? Вынашу ліхтарык. І, ў прынцыпе, у мяне стало у Моноку было 1 здароўя, стало 2132. Але пытанне, якая розніца, калі ён забівае з одного удара? Ну, по типу, што 1 здароўя, што 2000, без розніцы абсолютно. Finesse and grace. Давайте балет. This will hurt. Нормально, мы ему так набілі, але ўсё роўна яму пофіг. О, я парыраваў. Упершыню гэтую атаку парыраваў яго. І вось як бы хваля ёсць, але за што я бянтэжуся, я не ведаю. Я ўсё роўна буду карыстацца гэтым дрэвам жыцця, поўнасцю верну здароўе ўсім. І здыму гэтыя статусы просто таму, што бесіць. Калі няма нічога. Во, элементарны генезис, паехалі. Мы да яго крыху зарана прыйшлі? Не, ну я бы як бы яго забіваю, ён неназначна складаней, чым астатнія ворагі тут. У яго просто шмат здароўя. А так ён, дарэчы, прасцей, чым нават тыя чэлы з малаткамі. Ну, калі так ужо казаць. А давайте градиентную атаку. Вось, удар віртуоза. Я мог гэта раней зрабіць. Так. І зараз балет. І, ў прынцыпе, я, может быть, яго і заб'ю нават. Ёсць. Можа быць і зарана. А мы яго 12 хвілін пілілі, каб вы разумелі. Ну, я з перапынкамі зразумела. Зброя. Кралім 20-го ўзроўня. Першая наша зброя 20-го ўзроўня. Ну-ка, ну-ка. Што яна робіць? Так, кралім, што яна дае? 2200 по пашкоджаннях яна у 2 разы амаль больш. Так. Калі вы кастуеце здольнасць, падвышае пашкоджанне ад усіх здольнасцяў усіх іншых элементаў на 20. Рэсеціцца назад, калі вы кастуеце здольнасць папярэдняга элемента. Калі б я рабіў ратацыю яе, у мяне білд зараз выключна як бафера і хілера, таму у мяне як бы адзін той же элемент. Але гэта было бы цікава переключацца паміж усімі. Так, далей. На пачатку хода, калі няма плямак, вы генеруеце 2 рандомныя плямкі. І плюс 1 пункт дзеяння, калі вы выкарыстоўваеце плямкі. Дзеля пашкоджанняў я бы яго абавязкова ўзяў. Калі б я рабіў з яе персонажа, які бы пашкоджанні наносіў, то абавязкова ён. Ось. А асабісці гэты элементарны генезіс, я думаю, просто бомбезна было бы. То бок, ну, калі бы яна просто на атак сканцэнтравалася. Але не, яна наш хіл. А, блин, яшчэ адзін такі. Мы іх 12 хвілін пілім. Просто гэта мы не прайшлі далей яшчэ. Нам яшчэ просто... Блин, яшчэ іх. А, гэта... Блин, гэта не гандляры. Слухайте, мы, может быть, реально залезли туды, куды нам... Ну, мы можем пробиться, просто гэта долго. Я зараз погуляю, тут трошки пашпацарую. Nice. Забраўся кудысьці. Просто як бы і вежу кідаць шкада. Ну... Вежа-то амаль даследаваная. Ну, як амаль? Я не ведаю. Мне падаецца блізка мы да яе. Так, гандляр. О, можна з ім пазмагацца. Так, каталіст хромы, гэта на падвышэнне. Антиблайт. Цікава. Давайте гэта набудзем.
Ён дарагі, але карысны, так. Калі разбіваем, здымаем яшчэ і абарону ў яго. Добра. Калі трапляем у слабасць, зараджае нам градыент. Так само набываю. Блін, шмат чаго. Так, абарончае лячэнне. Добра, няхай будзе. Плюс 15 падвышанае пашкоджанне ад усіх статусаў, якія статусы эфектаў, якія на нас ёсць. Гэта па тыпу пазітыўныя, негатыўныя? Мне падаецца так. Калі так, то мы вось гэты Tainted мы возьмем абавязкова. Ну і давайте з ім пазмагаемся, раз уже такая справа. І за Маэль. Не подпалил. Ладно. Ready to parry. Ну, довольно долго мы его будем бить. Мы реально залезли в локацию, где мы просто слабоватые. Мы просто долго будем бить. I'm ready. Finesse and precision. А давайте мезофорта. Спробуем у гэтай Ready to parry. у балету ісці. Блін, запарол. Я гэтага так, да рэчы, у яго не бачыў, каб ён тупаў вось так. Yeah. Я забыўся, што ёсць магчымасць вярнуцца яшчэ. Так, градыента у нас няма. Таму мы не перайдзем у віртуоза. Ну давайте падпалім яго. Яшчэ раз. Вось, дарэчы, атрымалася. On me. Да, блин, продёбал. Я амаль дайшоў? Добра. Ну, просто я магу прабіцца тут. Я магу, я бачу, што гэта магчыма, просто доўга. На жаль, просто доўга. Можна было бы, дарэчы, адразу і піктусы апрануць, Маэль, патрэніраваць. Ну ладно. From fire. I'm ready. Finesse and precision. Finesse and grace. Можа быць, даць яшчэ ёй на парыраванне гэтае самае. Так, у яе не хапае пунктаў дзення. На парыраванне даць, каб яна больш пунктаў дзення атрымлівала. Я вось думаю, я даволі няблага пачынаю парыраваць. Асабіста ў некаторых лакацыях увогуле добра атрымліваецца. Да, блин, вось гэтую ногі новенькая, я не прызвычайна пакуль да рытму. І плямак у мяне няма. Давайте разобьем, что раз уж такая справа. Да, ё-моё. Ну, давайте подпалим. Place on me. Ready to parry. Неблаго, неблаго. Yeah. Блин, ўсё яшчэ не хапае вось гэтага градыента, каб перайсці ў віртуозы, я бы мог бы зараз бахнуць вельмі круто. Ну ладно. Будем по-доўгаму рабіць. On me. О, атрымалася. Вы глядзіце. Ну, і зараз мы яго даб'ем, правильно? Дабіваем балетам. Усё, каток збег. До свидос. Поставил каточка под конец.
Так, Тієрсо. 20 узроўня меч, я так разумею, для Маэль. Зараз паглядзім. Я пакуль вам каточка выключу. Тому што няма яго там. Оп. Ну, набываем меч гэты, раз такая справа. А, гэта апошні нашы, блин, ні халера мы накупіліся. А, не, Тіресо, гэта увогуле нейкі не меч, гэта як... Што за... Што за халера ў яго? Так, где ты там? Тіресо. Ён выглядае малаток, літаральна, там, як... Што ў правай руцэ ў яго? А, я не магу паглядзець, так. Верса, пакажы зброю. Можна нармальна яе паглядзець, таму што я ж не бачу, ні халеры. О, подказку. Блин, і все равно не бачу яго зброю. Там по типу як гаечны ключ альбо нешта такое, і ў другой руцэ малаток. Так. Калі накладваеш метку, атрымліваеш один ранг. Адзначаеш ворагаў, накладваеш метку на базовыя атакі і накладваеш аслабленне на ворага, калі ты яго адзначаеш. Ачмурэнна, калі бы білд быў у яго праз меткі. Я пакінуў гэта пакуль, таму што якая розніца, правильно? Я все равно за яго не гуляю. Ну, по типу основному составе. Ось на гэтую вежу їй патрэбна ўзлазіць. Так, масташка бы тут захавалася, ніхто бы не заўважыў. Так, вось пытанне зараз. Гэта штука мяне прывязе далей на вежу, правильно? Альбо куды яна мяне павязе? Яна неяк ніжэй мяне заводзіць за таго месца, дзе я быў. Альбо не, пачакайце, ён мяне вяртае. Альбо не... Я не разумею. А, вось зараз ён мяне прывядзе ў тую вось... Вось яно што. Это вось тое месца, платформу, якую я глядзеў. Это вось яно і ёсць, прывядзе сюды. Я нешта ждаў... А, я ждаў піктусы паставіць правільныя. Ладно. Пакуль забыўся. Як звычайна. І тайфун. Як жа мне гэта падабаецца? Тайфун на першым хаду, а? Разогнали. О, 95 тысяч пошкоджень, нормально отъехал одразу. Калі я пачаў столькі пашкодженняў наносіць. Апошні пропусціў. Ёсць. И лед по усім. И в принципе там только один застаецца. Ну, гэта папрыемней будзе. Я пачаў ім прабіваць, а яны неяк паміраць пачалі. І тады, калі я так буду забіваць іх рэгулярна, то ў прынцыпе я нармальна так досведа буду атрымліваць. Таму што вось гэтая група зараз мне каштавала 178 тысяч досведу. Адна з самых вялікіх колькасць досведу ўвогуле. Вось яно, і зараз спуск ёсць. Ну. Ось. Эту платформу дагледзелі, якую я ўсё пропускаў. Пры накладзе бафа лечыць яшчэ і на 15% хп. Ну, справа ў тым, што Луна і так лечыць накладваннем бафаў, ну, таму што яно лячэнне асноўнае. Так, давайте-ка Маэль, я думаю, яна лепей будзе вывучаць. Энергічны ход. Другі шанец. Вось у нас шмат гэтых адчынілася на 20 ўзровень увогуле. Так. Абарончая, Protecting Heal. Яе можна будзе аддаць Луне. Так, на накладванне бафа.
Калі накладывае, блин, усё гэта было бы добра ўзяць. Может быть, мы давайте манока гэта ўсё дадзем. Я не буду змяняць гэта ў маэль, я дам гэта манока. А, у яго ўжо і так білд ёсць. Эфектыўнае лячэнне. Вось давайте у яго эфектыўнае лячэнне, яно літаральна дадатковая штука была выключна. Так, вось гэта Tainted, як мінімум, будзем вывучаць. Яно 3 каштуе. А астатнія тады колькі каштуюць? 5. Такія моцныя і... Ну, вось гэта 15 каштуе, ладно. Ілінбун гэта 10. Яны адэкватна даволі каштуюць. Tainted, я вось думаю, увогуле, я ўсім раздам. Чым больш статусаў на нас, тым больш мы дамажым. Гэта ачмурэнна. Я толькі не ўпэўнены, што гэта на бафа працуе. Я так разумею, што гэта толькі на дебафа. Але ў любым выпадку, ну па 3 каштуе, я ўсім раздам і проста забуду пра гэта. Так, вось гэтую штуку мы разабраліся. І гэта вось сюды мы прыляцелі, правильно? І ўсё, і тады мы вяртаемся назад. Правильно? Я нічога не прапусціў? Не, нічога не прапусціў, вяртаемся назад. Добра, зайшлі. І гэта мы адну вежу. Я думаў, сёння я думаў, што мы скончым гэтую лакацыю і пройдзем яшчэ ў наступную, але мне падаецца з таго, што яны складаней зараз для мяне, ну, па тыпу не зусім майго ўзроўня ворагі. Яно расцягвае бойкі, і ў выніку мы праходзім гэта ўсё значна даўжэй, чым, ну, я мог уявіць сабе. Таму што бойкі, ну, вось, як мінімум з чэлам, вось, які тут бегае, ён па 12 хвілін, так? Зараз мы яшчэ адну бойку увяжемся з ім. Паспрабуем іх перамагчы і паглядзім, колькі гэта займае. Потому что при таким разлике, ну, як бы проходится, як бы мы недалёка, таму адолеем просто час. Я нават падумваю пакрыху знізіць складанасць просто дзеля таго, каб было хутчэй праходзіць. Потому что, в принципе, я даю рады, але, блин, я ўжо амаль усю гульню прайшоў на высокай складанасці. Ужо трошки шкада будзе. Вось гэтых мелкіх я ожидаю забіць адразу. Потому что цэнтральнага біць яшчэ доўга-доўга. О, парырваў. Ха-ха. Трымалася. Яна перажила гэта. Цудоўна. Так, ладно. Віртуоз у нас ужо ёсць. Давай антибалет. Так, гэтае дрэва мы не прызавем зараз. Не выклікаем, таму мы будем просто біць. О, яны да агня, дарэчы, слабыя. Нешта паехала ў мяне з парырваннямі. Удало. Перайсці у гэтага самага ці не перайсці? Віртуоза, альбо на дрэва пакінуць. Давайте перайдзем у віртуоза. Потому что я тады доб'ю хотя бы одного ворога, і гэта ўжо пасціць мне жыццё. Вось, добілі гэтага. Цудоўна. Іх стало 2. Так. Перажылі ўсё яшчэ. Лактычныя удары.
Ау. Пропустил. So much potential. Давайте я ще тайфун підтримаю. Eternity of ice. Там Манока нехай мертвым покуль полежить. И поднять его. И добить их этого справа. Давайте правого добьем. Добиты. Okay. Ау. Продёбал. I won't disappoint. И у меня зараз есть магчымасць нанести элементальны гэты удар. Так, давайте элементальный удар. Халя раз'ем. Яго не так часто атрымліваецца выкарыстаць. І ён шмат пашкоджанняў наносіць. А за яе падымем якраз такі Манока. Манока, вяртайся, добры хлопчык. Must exact revenge. Better. Так, тайфун ужо ёсць. Ці накласць яго яшчэ раз? А, не, я магу дрэва гэта накласць. Вось яно зараз будзе у самае падыходзячае. Дрэва. Усе палячыліся, 8 статусаў наклала, зняла розныя эфекты. І тут мы можам накласці тайфун. Я атрымліваю сабе ідэальную камбінацыю для наступнага элементальнага удара. Ёсць. Blades sharp. Давайте у балет разу. Нават без віртуоза. Зараз я не затрымліваўся нідзе, я там нікуды не адыходзіў правільна ў гэтай бойцы. Зараз паглядзім, колькі гэтая бойка займае без, ну, без нічога такога, калі сканцэнтравана я праходжу. Калі яна зноў ужо будзе 12-15 хвілін, гэта не халера сабе, як доўга праходзіце. А, давайте перайдзем у градыент на атаку. Вось віртуоза. You can't escape. На балет трохі не хапіла, але гэта моя памылка, я там так пробаваў падпаліць яго ў пачатку. Precision. I'll do it. Better. Давайте тайфун далей бахаць. Ёсць. Тайфуном мы і пунктаў дзеяння сабе трымаем і ўсяго. Нават на гіганцкія гэты атакі па мерках дагэтуль Bit like Zero. ён ледзь-ледзь прабіваецца. There is a violence, yes. І яшчэ тайфун. Eternity of ice. Okay. Які ж ён жывучы, а? Здароўя столькі, мне б столькі. Уф. Давайте удар віртуозом. You can't escape. Вось, мы устойцы віртуоза, і зараз зноў балет.
Ну давай уже, помри. Нават не глядзячы на тое, што я ўсё парырую яго, мы ледзь-ледзь яго забіваем. Не таму, што ён складаны, ён доўгі. Дарэчы, дрэва жыцця самы момант будзе зараз. А то ўсіх па аднаму здароўя ўжо некаторы час. І элементальны генезіс. Meet your reckoning. Ну, цудоўніка. Зараз яна павінна дабіць яго. Нарэшце. Ён заняў 8 хвілін, мы яго забівалі. Ён даў, канешне, з гэтымі двумя чэламі яшчэ 237 тысяч досведу, але мне падаецца, калі гэта канвертаваць у час, згублены на яго, я думаю, што ўсё яшчэ... Блін, я нанёс мільён шкоджанняў ім, каб іх забіць. Жесть. Якія ж яны тоўстыя, а? Так, гледзячы на час, я бы ўжо скончыў, мы не дапрайшлі гэтую лакацыю, і там яшчэ ёсць чаго дагледзець. Гэта займе пэўны час, карацей. З улікам таго, што мне падаецца, я ранавата сюды прыпёрся. Не зусім мой узровень. Вось. Але чым вышэй у нас узровень, тым хутчэй мы прасоўваемся далей. Так што, ў прынцыпе, яны надаюць досвед, мы становімся мацней, нам будзе прасцей прасоўвацца далей. Правильно? Вось. Можа быць, іншыя лакацыі за гэта значна спрасцяцца. Дзесьці мы павінны былі падмацавацца раней ці пазней, правильно? Вось, усё. На гэтым буду скончваць. Заўтра у нас Divinity Original Sin 2. Будзем праходзіць з самага пачатку. Я хутчэй за ўсё ствару сабе свайго персанажа і набярэм сабе ў паці астатніх персанажаў, якія там сюжэтныя. Вось, будзем праходзіць першы востраў. Я не ведаю ўжо, які раз я буду яго праходзіць, але паглядзім, наколькі мне будзе ён адчувацца. Вось. Добраненька, давайте паглядзім, хто ў нас чым займаецца. Я бачу, што ў нас зараз дзед Максім у Евротрак Сімулятор 2. Я вас да яго перадам. Сам пайду працаваць. Вам жадаю добра папрацаваць, калі вы зараз працуеце. Калі не працуеце, цудоўна. Зайздрасць. Добренька, летим до деда Максима.